Добрый вечер. Добрый вечер. Сегодня пятница и сегодня пятничный стрим. На пятничный стрим перамагла Tactical Bridge Wizards. Это спецыяльны атрад чараўнікоў, які займаецца чымсьці. Я не ўпэўнены дакладна чым. Па геймплею выглядае падобным на XCOM і яшчэ з актыўнай паузай ён нейкі. Он не зусім пакрокавы, я так разумею. Хтосьці узгадываў, што ў яе ёсць падобная рэч на... як яна называлася? Into the Bridge. Гэта пра такая, хутчэй, як, скажем так, як шахматы, такія перасоўванне фігурак, пра тое, каб вы выканалі некалькі дзеянняў на ўзроўні, у вас вельмі абмежаваная колькасць часу, то бок калі у XCOM вы цалкам-то можете даследаваць тэрыторыю, колькі вам пажадаецца, калі гэта не абмежавана часам, то там у вас літаральна кожны раз прыбывае ворагаў і трэба ўсё хутенька зарабіць. Вось, зараз паглядзім дакладна, ці падобна ці не, я просто узгадываю. Само па сабе гульня адразу пачала накідваць розных жартаў. Яна цалкам так збольшага паўсур'ёзная, гумарная. Напрыклад, я яшчэ не пачаў гульню, я толькі зайшоў праверыць опцыі, якія налады на графіку ёсць. Дык вось яны ўжо з гэтага нават пачалі, калі вы не бачылі, прапусцілі, можа. Тут ёсць налады графікі, як звычайна яны па тыпу ідуць з нізкай да высокай. Вітаю, Рэгана. І максімальная у мяне аўтаматам выставіла якасць максімальную, так, якая называецца Tactical Bridge Wizards. Гэта максімальная якасць графікі ў гульне. І мне стало цікава, калі так называецца максімальная якасць графікі ў гульне, як жа называюцца іншыя. Я пайшоў далей. Зараз буду просто пералістваць іх і называць. Першая Actual Pitch Blizzards. Другая Practical Pitch Blizzards. Третья Practical Beach Lizards. Четвертая Tactical Beach Lizards. Пятая Tactical Beach Wizards. І максімальная Tactical Bridge Wizards. То бок яны нават і тут яшчэ не спыніліся. Там яшчэ нават, калі я просто пацвярджаў, нават ужо пагадненне з тым, што я буду дасылаць ананімную інфармацыю, яны ўжо там жартаў накідалі. Я думаю, тут і калі пакалупацца, можна яшчэ чагосьці здабыць. Мне падабаецца гэты стыль, і калі мы яшчэ ў саму гульню не ўвайшлі, але вось гэты герой, ён там быў на некаторых застаўках, ну, яшчэ пакуль нікога не бачылі, я маю на ўвазе на малюнках розных праглядзе на гульню, вы прыглядзіцеся, у яго посах літаральна ваткнуты ў яго зброю, просто тырчыць вось тут. Бачна на яго шапцы трошкі там нейкія зоркі прымотаныя просто лескай нейкай і месяц прыматанай. І сама па гэта літаральна, шапка чараўніка. Ну добра. Я яшчэ пакуль не гуляў, мне ўжо падабаецца, весела, думаю, час пабавім. Пачынаем. Я не ведаю, ці будзе ў меня магчымасць перакладаць усё. У асабістасці будзе складана з жартамі. Вітаю, Ватафака. Складана можа быць з жартамі, таму паглядзім. Я не пэўнены, як тут ідзе. Будзе ли у меня магчымасці, буду паспяваць жарты перакладаць. Без жартамі заўсёды складана. Пачаць новую гульню, выбар місіі, рэдактар і плеер-мейт. Ну, нам просто новая гульня патрэбна. Складанасць. Простая, дэфолтная і складаная. Зан сур'ёзны мужчына. Ну, пойму бачна. Давайте дефолтную паспрабуем. Я не ожидаю, каб мы бавілі на адным на дефолте. Так, добра, поехали. У меня будзе трошки, можа, магчымасцей. Вистанк, я разумею, гэта назва атрада, тактычныя візарды. Аб чым гаворка? Гэта маг Actual, гэта імя, я так разумею. Мы на пазіцыі. Па супраціўляючы заклён запушчаны. Траўма контрол запушчаны гэтай. Заклёны просто будзе заклёнах на заклёнах. Мне спатрэбіцца можа некалькі сінонімаў. Charms гэта таксама як яны мелкія штукі, якія дазваляюць, ну, па тыпу з заклёнамі невялічкамі. Так. Прорывные глифы зараджаны. Добра, Зен. Што Фарсайт гаворыць табе? Я бачу, ты 3 спрыга акаліта спрыгаў. І Softwood Silence, да ё-маё, гэта будзе складана. Яны тут накидываюць
Гэта будзе складана перакласці. Вітаю раёна. Softwood Silence. Гэта зацішаныя дрэвам. Карацей, глушителі, але у драўляным сэнсе. У іх ёсць нейкая зброя МАК-10. Ждаеш, каб я пакінула аднаго? Калі ты будзеш занадта задзірацца, я не прыйду на твоё пахаванне. Калі я зазнаюся, каб памерці, я упэўнюся, каб цябе забілі таксама. Згодна. Добра, давай зробім гэта. Оп. Адразу яна врубіла аднаго. Это вось гэтыя спрыганы, я так і разумею. Я пакінуў табе самага простага зан. Вы паглядзіце, тытры ідуць. Вось там справа зверху. Design Boards Code, Том Фрэнсіс. Прикладос. Так, абраць абілку. Дзе яна? Вось гэтая. Ага, і можна страляць. Окей. Чарм замовы. Я не ўпэўнены, як перакласці. Вось ведаеце, калі у нейкую штуку просто накладаюць заклён на невялічкую рэч, як па тыпу аберэгі. Вось па тыпу такога. Я не ўпэўнены, замовы гэта яно? Заклёны замовы розныя. Тут канкрэтна Charms гэта будуць аберэг. Заклёны замова розная. Ну тут ідзе ўжо ў тонкасці, і справа ў тым, што на гэта няма такой вось па тыпу тэрміналогіі з перакладамі будзе складаней. Таму што ў розных чарм гэта можа быць проста заклён таксама ў ангельскай. Тут хутчэй за ўсё яны гаварылі, таму што яны выкарыстоўвалі праклён, хекс, і гаварылі вось чармс. Ну ладно, давайте страляць. А што я павінен зрабіць? Я же ўжо... вось на правую кнопку мышы націснуў, так? Ось, зразумеў, добра. Перасоўвацца, падысці да лэптопа. Вось он там. Тут нейкае зялёнае яшчэ. Я трошкі не разумею, калі яно... правай кнопкай націснуць. Толькі тады яно будзе выконвацца. Так, выкарыстаць лэптоп. Значыць, зроблена і... Націснуце Done. Добра, націснуў. Уваходзім у наступ... я так зразумеў, яны па пакоях так прыкладна гульня і будзе. Зараз самі прыдумаем. Так, зараз разберемся. Што мы тут робім, Алів? Яны заставілі нас напасть на кантрабандны карабель друідскай мафіі. Якім чынам гэта ваенная аперацыя? Ведаеш, я не задаю такіх пытанняў, Зен. І ты ведаеш, я сплю лепей за цябе. Табе не без розніцы, каго мы дастаем? Ну, потом спрабуем дастаць з гэтай лакацыі. Так, это першы варыянт. Другі... У тебе добра спраўляецца выкарыстоўваць сілы у водах Медилана? Я не ўпэўнены, што гэта такое. Я так разумею, гэта мясцовае нешта. Мне падаецца, мы так і не даведаемся гэтага ў калідоры і проста скіпнуць дыялог. Давайте не будзем, давайте. Табе што, не без розніцы, каго мы дастаем? Маладога дарослага мужчыну. Што ты яшчэ жадаеш? Яго профіль у інстаграме? Ну, дэйтинг профайлу, ну, для самых. Для садкавання, не, профіль для знаёмстваў. Складаненько буду. З жартамі будзе доўга. Дзень адбываецца не на зямлі, там нейкая свая геаграфія. Но я заўважыў, там толькі вось калі загружалася тэрыторыя, там трошачкі свой прыкалдас. 100% адбываецца ў сусвеце, як ён, аркады. Толькі далёка ў будучыні. Ты можаш пытаць яго, ці падабаюцца яму доўгія шпацары на пляжы пасля таго, як мы... Каго спынім?
шраб-моб, який збиває його збиває його кактусом. Так. Тебе добре отримуються використовувати сили у водах Меділана. Походимо хутка і чисто, як я тебе вчила. І яны ніколі не даведаюцца, што іх перамагло. Мне падаецца, гэта не адказвае на асноўнае маё пытанне, але мне падаецца, зараз не час. Так, што знаходзіцца за дзвярыма нумар 2? Я бачу 4. Больш спрыгаў і адзін стары шраб-лорд. Куставы лорд. Добра. Гатовы да 3? Я гатовы да 4, але я дазволю табе адчуць сябе карысна. Першы ход. Тут літаральна тентаклі, блін, з контейнера вылазяць. Это было толькі 2. Я дам табе паказаць сябе. Так, адзін цэліцца ў нас, другі цэліцца ў яе. Я так разумею, я магу вось гэтымі 3 стрэламі ўсё яшчэ карыстацца. Я толькі не ўпэўнены, што я змагу забіць... на зямлю ўвогуле валяецца. Давайте вось гэтага стрэлім. Гэта яго заб'ем. Ёсць. Я магу нешта зрабіць яшчэ. Там падказкі няма ніякай. Яна там схаваная. Як гэта павінна выглядаць? Перасуньцеся да лэптопа. Ну, добра. Зараз я нацелюся на нас. Застрэльце ўра... О, блин, не тое. Ой, ё-моё. Давайте ревайнды у мяне гэта дзеянне. То бок я зараз сябе падставіў. Прадбачыць одно дзеянне. Ну, ён будзе на мяне нападаць. Гэта ж відавочна. Застрэліце таго, каго вы не можете схавацца. Но я не могу ад яго схавацца. Ну, добра. Гэта по плану, я так разумею. Бо я бы не вылазіў, каб мне не патрабавала гэта гульня. Давайте, перамотка. У меня там некалькі дзеянняў я прадзяўбаў. Я ж не магу страляць. Пусталорд. Добра, мы зможам выкінуць у... Пакруці камеру, можа адкаціць. Так, ну я вось адкаціў зараз. Камера. Я бы, ну, калі мне просто патрабаванне по типу перасуньцеся да лэптопа. Я такі, окей, добра. Давайте вы сюды я збягу. І укрыцце. Цудоўна. І я магу такім чынам... Што, скончыць ход? Я не магу. Не, у меня патрабаванне, я павінен гэта... Абавязкова дабежаць да... Гэтага самага, да... лэптопа. Блин. Окей, добра, робім. Перайшлі да яго. Застраліце ворага. Ну, а як я яго застралю? У мяне ж няма ніякага дзеяння. Узровень навучання, я разумею, як мне яго... Мне патрабаванне. Застраліце ворага, таго ворага, ад якога не можете схавацца. Як я павінен яго страляць, калі у мяне стрэльба ўжо выкарыстана? Я нешта зараз под захрас. Трэба было застраліць гэтага? Зразумеў. Усё. Так, дакладна. Яно спачатку гаворыць па тыпу, калі ласка, падыдзі да лэптопа, і толькі потым можа усё, я зразумеў, на што мяне патрабавалі навучыць. Так, укрыліся. І можна скончыць ход. Так, я ўпэўнены. Ён не мог стрэліць у мяне. Стреляем его. Мінус. Так, мы не абмежаваны ў наших перасоўваннях зараз. Ідзем наперад. Я павінен нешта? Окей, конец хода. Урываемся в наступны пакой. Што гэта? Налады? Налады тэкста. Далей што? Два спрыга і вялікі дуб.
у гілі. Гілі гэта, ведаеце, вукі альбо просто, ну, такі касцюм ваенны, у якім полностью вы по тыпу мімікрыруеце да раслінкі, вось гэта, гілі. Вялікі дуб, які носіць гілі? Так, так. Ці не, ён жа ўжо дрэва. Так, ён дрэва. Давай урвемся і заб'ем яго. Прарыў. Добра, яна вырубіла усіх акрамя аднаго. Давайте дапаможам ёй. Зноў жа нам гавораць. Ну добра, давайте па кроках. Перасунуўся. Выкарысталі лэптоп. Зараз буду просто па кроках тое, што мне гавораць, бо зноў я сам сябе заблытаю такім чынам. Знізу пазы. Паза дзеянняў. Я магу вольна перасоўвацца наперад і у сваіх дзеяннях, то бок адматваць іх назад. Потым прадбачанне, гэта... Можна прадбачыць, што будуць рабіць ворагі, але я ўсё яшчэ магу адматаць дзеянні, і потом уже ход ворагаў. Ну, давайте. В прынцыпе, ўсё проста. Выляцеў. Так, скончыць ход, і гэта замацуе нас у гэтай пазіцыі. Ну, скончыць. Выбег новы вораг. Цудоўна, ход нумар 2. Раблорд. Садоўнік. На-ка табе. Ага, у яго шмат здароўя. Гэта у нашага героя ёсць яго магчымасць прадбачання. Так. Што мы можам зрабіць? Паглядзець, ці можа ліфт пазбегнуць атакі. Не можа. Наше прадбачанне паказвае нам, што яна памрэ. Адматваем. Добра. Тады зараз мы можам рабіць дзеянні, якія пажадаем, правильно? Бо я бы... І што? І гэта атрымліваецца... Прадбачанне назад адматалі. Наблізіцца да яго, каб ён атакаваў нас. Вось, добра. Навучанне. Атакуем яго. Няхай яму здароўе апусціцца. І прадбачым, што адбудзецца. У выніку ён не забівае ліф, і мы прыцягваем далей. Цудоўна. Так, я заўважыў, ён можа выкінуць ліф, і такім я ўжо пакраху разабраўся механікі базавыя. Але яшчэ не ўсё, мне падаецца, яшчэ будуць навучаць мяне і навучаць. Калі што я прастыўшы і ўжо выпіла віна, там буду актыўна і безглузда даваць парады. Без праблемаў, насалоджвайся. Так, націснуць канец хода. Добра. Ну, я ж, я трошки напружваю, што мне 2 разы патрэбна таскаць. Знову націснуць. Добра. Добра. Разведка сказала, што тут будзе яны утрымліваць гэтага чалавека. Ты бачыш яго? Так, яны звязалі яго і запакавалі ў мяшок. Ну, па тыпу мяшок на галову апранулі. Ці не адчуваеш ты нешта дзіўнае, што сыходзіць ад яго? Не. Але зноў жа я не бачу будучыню, таму я магу толькі вельмі хутка перасоўвацца. Магчыма, я пачую гэта ў той момант на тыя 0 секунд, якія спатрэбяцца мне, каб зачысціць гэты пакой і дастаць яго непашкоджаным. Не спяшайся тут, Ліў. Wildcard, ну, па тыпу нешта нечакана ў гэтым пакоі ёсць. Я хранамансер, Зан. Я просто говорю, калі нешта пойдзе не так, ты ведаеш нашы загады. Галоўная мэта — гэты чалавек. Ну, асет, ну, па тыпу заложнік. Дакладнік, вось. Калі патрэбна дастаць яго самастойна, ты гэта і рабі. Ну да, давайте погодимся, не будем спрашаться. Вітаю, Джокомас.
Ты збіраешься прорывацца ўжо ў гэтым годзе? Так, я збіраюся. Вось он там, наш закладнік гэты. Двух яна вырубіла, і нешта вылезла адразу. Праблема ў тым, што... Так... У вас есть час толькі, каб разобрацца з адной пагрозай. Паспрабуйце выратаваць ліфт. І паглядзіце, ці застрэліць яны закладніка. Паспрабуйце выратаваць закладніка і паглядзіце, ці атрымаецца ў ліфт перажыць гэта. То бок, ну, дзякуючы нашаму прадбачанню мы можам, у прынцыпе, паспрабаваць абодва варыянта і паглядзець, што будзе. Так. Прадбачым, што будзе. Мне гэтая штука кудысьці яе забрала. Добра. Вернемся вось сюды. Бягу так. І давайте паспрабуем гэтую пачвару экстрактора гэтага застрэліць. Прадбачанне. І тады яны закладніка забіваюць. Выглядае так, што я не магу іх абодвух выратаваць. Адмотаем назад. Закладнік павінен выжыць. У нас няма выбару. Ну, блин. А атрымліваецца выбар-то, ну, такі, зусім відавочны. За укрыццё хаваемся і на гэтым прадбачым дзеянне. Яны забіраюць ліфт. Это адзіны магчымы варыянт. Ну так. Мне патрэбна быць блізка да закладніка, думаю. Добра. Пераматалі назад, застралілі гэтага. Прабегліся да закладніка, глядзім. Кончваем свой ход. Выбеглі яшчэ. Што я магу зрабіць у такім выпадку? Яны заб'юць аднаго, ну то бок яны закладніка заб'юць. Ага. Што я магу зрабіць? Я магу застрэліць аднаго і проста прыняць на сябе удар. Это адзінае, што я магу насамрэч зрабіць. Вось так. Ці атрымаецца ў мяне застрэліць аднаго? Вось такім чынам. І схавацца. Ён тады змяняе сваю цэль. Вескер Вістак, это наша групоўка, я так разумею, тактычныя чараўнікі. Патрабую імгненнай тэлепорт адсюль. Чалавек са мною. Але штосьці забрало Кеннеді. Блінкаут. Цудоўна, я магу так зрабіць. Добра. Першы... вось яны акты, і у нас першы эпізод толькі, першага акта. DSR зараз. Дагэтуль былі падзеі некалькі тыдняў назад, мне падаецца. То бок флешбэк быў. Патлумач мне вось гэта. Я спадзяюся, зразумеў правільна. Друідская мафія быў застрэлены лекарам. І першы чалавек на гэтым месцы першым жа чалавекам на гэтым месцы апынулася ведьма, якую ненавідзяць усе копы. Джен Келлен Пі-Айн. Это я. Ёсць нейкія пытанні? Што табе спатрэбіцца, каб спыніцца ўжо, улезаць у праблемы кожнага зніклага чалавека, якога у справы любого зніклага чалавека, якую мы разглядаем. У сэнсе, справу па тыпу паліцейскую справу. Ну, вы можете пачаць знаходзіць людзей.
Ну выбач, час ад часу правільная паліцейская праца патрабуе больш часу, чым твае ведьмаўскія рукі. Не рукі, як яны. Так, у нас ёсць працэдуры, і гэта не проста так. Людзі не наймаюць мяне, калі вы павольныя. Людзі наймаюць мяне тады, калі вы здаліся ўжо. Рукі ці хітрыкі. Вось мне хітрыкі падабаюцца больш. Так, вось это мы і сказалі. З таго, што я чую, людзі ўвогуле не наймаюць цябе часта апошнім часам. Ну, глядзі, праца PI, PI гэта Personal Investigator, яна па тыпу дэтэктыў. Частны дэтэктыў. Прыватны дэтэктыў. Ну, глядзі, праца PI заўсёды мае сухія заклёны. Добра. То бок ты чула выбух, ну, страляніну, і ты ўварвалася з гэтымі сваімі прарыўнымі гліфамі, і знайшла векслера уже мёртвым. Апішы страляўшага. Жанчына з белымі валасамі добра выглядае, добра апранутая, акрамя хірургічных пальчатак і зброі, стрэльбай. Не, яна апусціла зброю сваю стрэльбу. І ты ўсё роўна, і ты паслухала яе, нават з усімі сваімі заклёнамі і трынкеткамі, як яны, маленечкія, зноў жа. Пачаткі маглі быць і чорныя, а я, можа, неправільна сказаў. Так, мне падабаецца чэрэп у Бэнкса на пасе. Ідзе. Яго не бачна зараз, на жаль. Так. Я спрабую не страляць маланкамі у незброеных незнаёмцаў. І што здарылася? Два варыянты. Я справілася першай, ну, по тыпу, яна стрэліла першая. Другі варыянт, яна стрэліла першая, я ўжо мёртвая, давайте вось гэты варыянт. Елена? Я першая стрэліла. Выглядала так, што яна пераацэньвала сваю сітуацыю ў гэты момант. Яна пабегла. І пасля гэтага вы з'явіліся з ябаным трафік-ворлокам. Я нават чарнабожцам. Трафік... Што за трафік-ворлок? Уздыхае. Якая у тебя праблема з сержантам Кларкам? Ён заставіў мяне стаць на калені, нават нягледзячы на тое, што я ўжо кінула сваю стрэльбу, ён падняў яе без пальчатак, ён паставіў бруд па ўсім месцы, ну, здарэння, і ён пакінуў 2 тыдні праклёна стазіса на маю машыну. Это будзе каштаваць мне больш, чым дизенчант. Калі здымаюць заклён, карацей. Мне спатрэбіцца больш грошай, каб зняць заклён з яе, чым мне заплацілі за ўсю гэтую працу. Пашанцавала, што табе дапамаглі. Інакш што... І гэта не каштуе... Ну... Ай, я прапушчу проста. Просекют гэта... Увогуле яе... Затрымаць яе увогуле. У наступны раз, калі ты патэлефануеш нам, заставайся на месцы, нічога не рабі і пакінь сваю магічную палачку дома. У вас атрымалася злавіць яе? Здарова, Метаігорый. Я так разумею, перакладаць складана. Перакладаць заўсёды складаней. Ось. Словы-то я ведаю гэтыя словы ўсе. Справа ў тым, што... Ой, я толькі зараз уважу, яе палачка заткнутая за... Гэта самае, за акуляры на галаве. Мы зловілі яе.
У нас ёсць ужо хтосьці, хто падобны падае апісанне. Так. Я магу з ёй паразмаўляць? Ці можете паразмаўляць з галоўным саспект? Подозреваемым, з галоўным подозреваемым у даследаванні забойства? Не, Келлен, ты не можаш. Ты частны дэтэктыў. Дадатковы, ну, provisional. Ну, па тыпу, не provisional гэта... Карацей, ты не сапраўдны дэтэктыў. Ідзі адсюль. Ты можаш, калі ласка, зняць заклён з маёй машыны? У мяне няма страхоўкі на часовыя заклёны. Табе патрэбна будзе разабрацца з гэта крафт і аркана кантролам. Ну, аддзелам баты, які сочыць за такімі рэчамі. Добра. Ці ты ведаў, што паліцэйская станцыя палае? Што? Окей. Занадта позна, каб змяніць мяне. Я не ведаю, хто ты такі. О, ты не Зан Вескер? Navy Seer? Ну, по типу армейский. Не, мое імя Джен. Зан тут? Мне так не падаецца, я не бачыла яго ўжо шмат гадоў. Тады падрыхтуйся быць спаленай. Не, дзякуй. Так. Што ў нас ёсць? Static Blast. Што ён робіць? Адштурховы на 2 ады назад. Давайте. Я тады магу закінуць яго ў вогнішча ў гэты же агонь. Звычайна становішча для станцыі. Так, з раніцы прачынаешся, і ў цябе станцыя вогнішча. Давай. Закінулі яго ў агонь. А яна не можа схавацца? Яна можа схавацца. Цудоўна. Вось яна схавалася. І я магу скончыць ход, не? Я зразумеў. Патрэбна вось гэта. Просто ў вакно яго. Ёсць? Вылецеў. Конец. Добра. Это было хутенька. Ага, яшчэ тут ёсць. І вось Зана. Зан? Я толькі што аб тебе размаўляла. Джен? Што ты тут робіш? Спрабую разабрацца ў забойстве. Што наконт цябе? Быў арыштаваны за... Адпраўляецца на Hearts of Iron, Fallout Mod, адпраўляецца 1000. Дзякуй вялікімі дай горай. Зан багатым будзе. Быў арыштаваны за... Нагадайце-ка мне. Гэта спіс ужо на гэты момант. Яны думаю, яны лічаць, што я частка той каманды, якая напала на станцыю. Хлопцы, я працавала з Заном. Я гатовы заступіцца за яго. Усім пофіг. Ты же памятаеш, што ж значыць, што будзе, калі я падам сігнал? 1 секунда на гадзінніку. Я памятаю. Хопіць. На калені. І яшчэ 1000 адпраўляецца на Hearts of Iron 4 Fallout Mod. Зараз. Так. І... У нас ёсць цапная маланка. Няблага. А як яна... ланцуговая маланачка. А як яна будзе працаваць тады? Вось так? Цудоўна. Працавала, як я і чакаў. Не, насамрэч. Бач, што да гэта дайшло. Адзін з гэтых хлопцаў ужо дакладна бы ў яго да гэта дайшло. А іншае? Я не ведаю іх. Але з ім будзе ў парадку. Я наклала іх яшчэ гэтай самай заклён запаволенага падзення, то бок яны там павольненька... на самі вокна. Цудоўна. Яны будуць у парадку, проста павольненька апусціцца на зямлю. Выкарыстаць лэптоп. Цудоўна. Адчынілі дзверы. І на котлетке адпраўляецца яшчэ 100. Вітаю, Nine Ravens. Не скончыў наш ход. Зона 2 из 6. Добра.
Гэта не вельмі крыважэрная гульня, амаль. Зараз паглядзім. Ну, і як у цябе справы? Неблага, у любом выпадку. Не, давайте жудасна. Дзякуй. Як наконт цябе? Чым займаўся апошнім часам? Лив Кеннеді? Што? Цікава. Лив зноў гэтая ўсплыла. Памятаеце тую, якая ў пралогі дзяўчына, якую тэлепартавалі кудысьці? Гэтая спрыгана, мафія друідская. Вось зараз мы паглядзім, што з імі. Так, дайте ко мне, пачакайце-ка, у мяне трошки прыбяру паведамленні, каб не перашкаджалі. Зараз не побачу. Так. Група, якая зараз прорываецца скрозь паліцейскую станцыю, яна кіруецца былым супрацоўнікам СІО, формер СІО, я не упэўнены, я так разумею, аператыўнік. Лив Кеннеді, то бок гэтымі хлопцамі кіруе літаральна тую, якую схапілі. Яна можа быць самым небяспечным чалавекам на планеце. Я думаю, што яна спрабуе пачаць вайну, і гэта можа быць мая віна. Так што я займаюся тым, што спрабую гэта спыніць. Цудоўна. Слухай, гэтыя хлопцы не любілі мяне нават да таго, як я выкінула ў вакно двух іх калег. Так што нам патрэбна лепей прабрацца праз гэты будынак у наступныя 4 хвіліны, калі мы не жадаем тут застацца тут ад 25 да пажыццёвага. Што мы пабачым там, калі мы зайдзем? Один коп у броне і з дубінкай. Энфорсер. Яны моцныя. Я прапаную, што мы зайдзем і паспрабуем выкінуць яго ў вакно. Я не магу выкінуць усе праблемы ў жыцці праз вокны, Джен. Але я ўсё ж такі спрабую выкінуць гэтую праблему праз вакно. Так. Магчыма, ў гэтым выпадку гэта будзе падыходзячым. Мне прыйдзецца падысці да яго з боку, каб дапамагчы табе. Прорываемся. Так. Што я прапаную гульня зрабіць? Это ўвогуле, што ў яго такое? Гэта ён па тыпу разгоніцца такое мяне? Не вельмі разумею. Я магу размясціць Зена ў іншым месцы. Редеплой. Вось яна. Вось так. Мы перасунулі Зена ў іншае месца. Ён... Што будзе тады? Прорвацца тут. Выбілі гэтыя дзверы. Ён будзе страляць з гэтага боку і падштурхне яго на прамы стрэл. Тады я пераключаюся на яе і атакую і выбіваю ім акно. Бывай. Так, трэба выкарыстаць гэты лэптоп. Гэта пакрокавы тактычны шутер? Так, гэта ён і ёсць. Штосьці падобнае для тых, хто гуляў у Into the Breach, у тым сэнсе, што у Into the Breach можна перад выкананнем свайго хода, вы маеце магчымасць па тыпу зрабіць усё на працягу ўсяго хода, запланаваць яго і потым яго выканаць. Тут прыкладна тое ж самае. Тут у атрадзе знаходзіцца Зан, які можа прадбачыць будучыню, і вы можаце бачыць вынікі, якія будуць пасля вашага хода. Ваша задача размясціць усё так, каб было вам больш зручна. Вось гэта перасоўванне, напрыклад, вельмі добры прыклад. У астатнім я не скажу, некаторыя параўноўваюць з XCOM, але Into the Breach гэта бліжэй да гэтага. З магіяй і гумарам, так.
Мне падабаецца, што тут можна спрабаваць і адкатваць, каб знайсці аптымальны вынік. Так, гэта ён і ёсць. У гэтым сэнсе, калі вы не гулялі, Into the Bridge мае тую ж самую механіку. Перад выкананнем хода вы можете зрабіць усе дзеянні і потым адматаць іх хоць на самы пачатак. Мне падаецца, я зараз не памятаю, там на ўвесь ход можна адматаць альбо толькі на частку. Напісаць назву гульні, зараз напишу. Into the Bridge. Into the Bridge, вось так называецца. Гэта па сюжэту чалавецтва спрабуе змагацца з велізарнымі кайдзю. Ну, для тых, хто ведае, здаравенныя монстры, такі па тыпу Гадзілы. Вось, яны спрабуюць знішчыць усю планету. І з будучыні чалавецтва само сабе даслала людзей на здаравенных роботах, карцей, Пацыфік Рым пачынаецца гэты ціхаакіанскі рубеж. Вось, і вы павінны вось у пакрокавым стылі, вось як тут, змагацца гэтымі кайдзю, каб выратаваць чалавецтва на роботах, якіх даслалі з будучыні. Вось яно. Так, але яно маляванае там яшчэ. Калі пагугліш, ты пабачыш там візуальны стыль, ён такой даволі простенькі, нічога такога. Просто у вас одна клетка, гэта памерам з горад, і вы там кайдзю херачыце ў гарады, альбо аб горы, напрыклад. Тут у акно выкінуў, там аб гару. Выкарысталі лэптоп. Цудоўна. Прорываемся далей. Добра. Што твоя папярэдняя калега мае супраць паліцэйскага дэпартамента Рашвотера? Я не ведаю. У чым яе галоўная мэта? Я не ведаю. А на каго яна працуе? Реактор. Добра, а якая у іх мэта? Я не ведаю. А хто той палаючы хлопча, якога я сустрэла раней? Ён пытаў наконт цябе. Няўжо? Гэта цудоўна. Я не ведаю, хто гэта такі. Добра. Давай тады спынімся на Лив. І доўга ты гэта даследуеш? 3 месяцы. Зан? Я добра спраўляюся з баявым посахам, а мне ніколі да гэтай таямніцы не прыходзілася разгадваць. Табе патрэбна хоць хтосьці, хто можа разабрацца ў гэтым. Хтосьці, у каго кар'ера... Хтосьці, у каго кар'ера, не гледзячы на ўвесь талант, у заняпадзе. Коротенько так. Слухайте, я бачу, у яе за спіною гэтая самая складная мятла. Вы паглядзіце. Вельмі інфарматыўна паразмаўлялі. Так, мне падабаецца. 4 даляры, пятнічны шапакалізм ухваляе. Зан сур'ёзны, але не самы разумны. Я трошкі заўважыў. І прадбачанне яму, думаю, яго ў жыцці трохі спрасціла яму жыццё. Я наймаю, калі табе гэта цікава. І колькі плаціць? Нічога, я бяздомны. Гэта насамрэч вельмі канкурэнтна здольна ў параўнанні з тым, колькі мне плаціць зараз. Я прагляджу скрозь твае файлы. Файлы? Добра. Зан. Я іх зраблю так. Добра. Што ў нас далей? Яшчэ адзін інфорсер і дрэнныя навіны, а ніводнага вакна. Ну, гэта скончвае любую... Гэта закрывае ўсе стратэгіі, якія вядомы мне. Давайте вось гэты варыянт. Бачыш, гэта не самы ўдалы план на жыццё. Не бянтэжся, у мяне ёсць ідэя. Я магу падрыхтаваць стрэл. Што я гэта самае, пракіну яго ў той момант, калі ён пойдзе ў маім напрамку. Чаму ты заўсёды гэта не выкарыстоўваеш? Гэта часовая штука. Табе патрэбна падрыхтаваць гэта ў вольным месцы і спадзявацца, што яны зайдуць туды.
Чаму? Гэта абгарнуты аметыстам часовы крышталь. Ён існуе у ўсіх месцах у яго траекторыі адначасова. То бок, калі ты кранаеш яго, гэта быццам бы быць стрэленым у мінулым, бягучым і будучыні. І яшчэ чацвёртай фазе часу, якую смяротныя не могуць зразумець. І гэта заставляе цябе ўпасці. Ага. Гэта цудоўна гучала, але ні халера не падлумачыла. Справядліва. Прарыў? Прарыў. Цудоўныя размовы. Так, ён гаварыў пра сваю... Вось гэты стрэл. Што я павінен? Ну, добра, давайте рэжым Overwatch, і ён будзе вось тут. Возьмите кагосьці, каб ён вырашыў прорвацца. Вось так станем. Вось такім чынам. Мы даволі блізка. І за укрыццё. Паглядзім будучыню. Вось он спрабуе прорвацца. І скончвае наш ход. Ён упаў. Так, я упэўнены. Яшчэ адзін. Добра. Нам трэба замацаваць тую дзверу. Забіць аднаго ворага. Закрыць усе дзверы. А як мне закрыць усе дзверы? Ты можаш зноў жа Predictive Shot зрабіць? Вораг ужо тут, нам патрэбна раней, чым гэта адбудзецца, падрыхтаваць стрэлу. Давайте тады перасунемся за яго сюды. Падрыхтуем стрэл. Вось так. За яе мы перасунемся вось так. Такім чынам ён забяжыць у нашу пастку. Я так разумею, ўсё? Можна паглядзець будучыню. Бэм. Цудоўна. Закрыць дзверы ўсе. Скончым наш ход. Мы можам яшчэ неяк... Я толькі не памятаю, вось гэтыя дзверы мне патрэбна, так? Прабыццё праз адзін ход. Давайте адматаем. У мяне ёсць яшчэ ідэя. Ты бяжыш вось у гэту напрамку. Ты прыбегаеш сюды, падрыхтоўваеш стрэл і глядзім, што будзе. Вось так. Так яна апынецца бліжэй. І ў наступным ходзе я магу за яе дайсці і закрыць гэтыя дзверы, я так разумею, правильно? У яе ёсць нешта... Яна ж не можа просто так дзверы гэты зачыніць, яна павінна падысці хутчэй за ўсё. Ну так, выглядае, што так. Давайте прадбачым. Оп. Яго врубае. Скончваем ход. Джен, да дзвярэй. Чаму я не магу? Вось левай кнопкай. Джен, ты можаш закрыць гэтыя дзверы? Вось. Я думаў, там зараз будзе заклён нейкія, там пентаграмы, нешта такое. Гэта літаральна магічныя дошкі. Прыстраліць, пэўна, у яго ж больш здароўя, чым я пашкоджанню наношу. Так. У прынцыпе, ўсё на гэтым. Прорываемся далей. А які план наступны? Я не ведаю. Імправізіруй. Цудоўна. Так, зараз нам ужо даюць пакрыху, у нас туторыял скончваецца, нам дадуць ужо самім прымаць рашэнне. Вырубіць 3 ворагаў, выкарыстаць лэптоп, каб адчыніць дзверы. Падмацавання ў іх не будзе. Лацэрта ёсць чэл нейкі. Вось гэта што ў нас? Ён на Overwatch, то бок ён будзе страляць, калі хтосьці забяжыць. Давайте тады прарыў. Так, у яе будуць страляць. Ці магу я стрэльнуць?
яе ж ёсць чейнболт вось гэта. Я магу вось так і вось так зрабіць. Цудоўна. Тут у нас будзе прарыў зноў. І Predictive Bolt свой падрыхтуй. А за дзяўчынку мы, за Джен, просто станем тут. Не, чакайце. Вось так мы станем за Джен. Ау, гэта не зусім тое, што я разлічваў. Вось так падыдзе. Цудоўна. Ён туды падбяжыць, яна можа выкарыстаць лэптоп. Прадбачым. Мінус. Цудоўна. Вырубілі яшчэ і гэтых. Прасоўваемся наперад. Гэта за ману. Ну, я так і зразумеў. Толькі мне цікава, мана, яна у кожным прарыве вось гэтым будзе нам вяртацца, альбо будзе толькі там, яна на працягу ўсяго трэба паглядзець. Так. Гэта выхад? Гэта на... Тут ужо ў ангельскім проста. Way out — гэта шлях на выхад. Не, гэта на шляху да шляху на выхад. Пачакай. Ты не вяла нас сюды ўвесь гэты час? Ты же не ішла за мною зараз. Я не ведаю, куды я іду. Я ішла да адной з рэчаў, якую мне трэба, якая мне патрэбна да таго, як мы выйдзем. Ты же ведаеш, што мы абодва знаходзімся ў паліцэйскай станцыі, дзе абодва з нас супраціўляцца арэшту у той жа момант, калі на гэтую саму станцыю нападаюць чараўнікі, адзін з якіх можа быць хутчэй за сам час. Я не ведаў наконт гэтага штукі з часам, але астатняе было на маім радары, так. Увогуле выглядае як лагічная галаваломка. Так, яна такая ёсць. Гэта пазлік такі. То бок, куды мы накіроўваліся? Офіс вядзе да гэтых самых. Да турмы, карацей. Там ёсць адзін чалавек, з якім мне патрэбна паразмаўляць. То бок, ты працуеш над сваёй справай зараз, даць яму выгаварыцца. Леди Таун. Я думаў, што дасць яму выгаварыцца, але не, гэта мы... Слухай, я называю сябе частным дэтэктывам ужо год. І ў мяне было 3 цудоўных справы. У мяне цалкам за апошнія 2 месяцы было толькі 3 справы. І 2 з іх не маглі аплаціць гэтага. Працягнуць выгаварвацца. Джеррин Векслер быў апошні ў маім спісе, магчыма, назаўсёды. І зараз я знайшоў яго за секунду да таго, як яго застрэлілі ў галаву. Лекарам. Працягнуць скардзіцца, што, магчыма, зараз ты расказваеш занадта шмат, але у немагчымасці спыніцца ў гэты момант. Я прыйшла занадта позна, і я занадта позна да таго, каб мне заплацілі. Але ў мяне ёсць апошні шанец, каб даведацца, чаму ён памёр. Перад тым, як... Пачакайце, так зараз. But I've got one last chance to find out why he died before what we just did makes me a fugitive or a prisoner. Але ў нас ёсць апошні шанец, каб даведацца, чаму ён памёр. Тое, што рабілі мы дагэтуль, робіць мяне альбо па тыпу чалавекам у бярах, альбо гэтым самым прызонер, вязнем. І калі я не зраблю гэта, я страчу свой розум. Я навесь гэты час такі, ну добра. Выбач, Джен. На секунду я забыўся, што чаго гэта каштавала табе, каб выратаваць мяне тады. Я не забуду зноў. Я маю на ўвазе, я ўжо зрабіў гэта. Цягам гадзіны
Ну, то бок мае запісы не той каб ідэальныя, але я паспрабую. Ну, па тыпу трек-рэкард у сэнсе, што як это спіс, карацей, яго, блин, я сам себе закапываю, таму што я трек-рэкард гэта тое, што ты пакідаеш нататкі па тыпу запісі таго, што рабіў. Альбо спіс тваіх перамог. Вот адно з двух. Чтоб табе не спатрэбілася, я тебе прыкрою. Дзякуй. Куды мы зараз зайдзем? У кабздец. Ты готовая? Я нарадзілася готовай. Прорываемся? Прорываемся. Так, что у нас зараз? Вырубить... Зачинить дверь. Одна вось гэтая засталася. Адсюль выйдзе чалавек на наступным ходзе. Угу. Тут есть два чалавекі, якіх мы можем тэарэтычна вырубіць. А гэтага лепей выпнуць адразу в окно. Давайте отправим их, не глядячы на тое, што... блин. Я могу ревайн зрабіць перад тым, як яны прорвались? Так, я могу. Няхай Джен урываецца з гэтага боку. Джен, калі ласка, редеплой. Сюды. Ты прорываешься тут. Страляць будуць гэтыя усе. Я могу чейн-болтом. Чаму яна не дацягваецца? Ёй перашкаджае дверь. Добра. Давайте прорвемся тады з гэтай дзвяры і паглядзім, ці атрымаецца у мяне штосьці тут. Яго выб'е туды і вось туды. Мы выб'ем двух чалавек. Ёсць. Наш Зен можа редеплоінуцца вось сюды, на гэты ход, і правесці атаку з гэтага боку. Угу. Блин, не вельмі удала. Давайте вось так. Ён можа потым схавацца дзесьці. Вось так, я думаю, можна схавацца. Цудоўна. Пачынаем. Выбег яшчэ адзін. Перастрэлка далей. Так, ты у нас можаш... Я не хапаем маны на гэтае дзеянне. Яна можа толькі адно штосьці зрабіць. Колькі яго здароўя? Калі я стрэльну вось так, гэта яго заб'ем. І перасунуцца наперад. Вось так. Ты у нас можаш стрэліць. Разабраліся. І магу я неяк прабегчы сюды і схавацца вось так. Цудоўна. Бліжэй да Зена выкінуць. Складаненька яго выкінуць было. Так. Ну, мне хацелася б дабрацца да дзвярэй, каб... Давайте паглядзім, ці магу я нейкім чынам... Блін, дзверы тыя занадта далёка. Давайте вось так зробім. Паспрабую зараз, просто варыянт перабіраю. Яна вырубае так. Зен не можа прадугледзець гэтага, таму ён хаваецца. А яна якраз можа у гэты момант просто схавацца за сцяной вось тут. Зен і Джен. Цудоўна. Вось так лепей. Мы забілі менш, але бліжэй да дзвяры сталі. Маны ў яе таксама няма. Акрамя непасрэднага урону яшчэ ўлічваецца, што ворагі могуць стукнуць аб сцяну. Так, я заўважыў. З мінусаў тое, што ворагаў зараз больш, чым я магу сабе дазволіць, скажем так. Не магу іх... стукнуць адзін аб аднаго ў мяне не атрымаецца, хутчэй за ўсё. Так, ёсць. Джен не дабяжыць.
А калі я спрабую за яго дабегчы, вось просто за яго тупо прыбегчы. Замацавалі дзверы. Я атрымаў за гэта ману. Я магу застрэліць вось гэтага. Назад я не вярнуся. У прынцыпе, яшчэ не блага. Страляе? Не. Зараз за яе паходзім. Вось так схаваемся. Статычны стрэл. Гэта перасуне яго туды. Такім чынам у нас ён можа схавацца. І яна таксама. Нам ужо няма чым страляць. Прыкладна так. Так, я згодны. Патрабуецца 2 раза націснуць, каб яно пацвердзіла. Так, вырубіць 3 ворагаў застаўшыхся. Зараз новых не прыйдзе, таму мы ў добрым стане. Ці можаш ты... 2 мы адразу не вырубім, на жаль. Ну, давайте тады па іх просто страляць вось так. Няхай яна прабежыць яшчэ сюды. Кончуем ход. Выкарыстаць лаптоп. Это адчыніць нам дзверы і яго ж стрэльнем. Цудоўна. Кончылі. Простая зона мінус. Тут можна знайсці розныя варыянты. Ну так, іх тут хапае. Камбінатыўнасць добрая такая. Rushwater. Турма. Вітанкі, гэта зноў я. Не ведаю, ці чула ты, але на гэтую станцыю зараз напалі атрад чараўнікоў. Адзін з якіх можа перадолеваць час. Так. І большая частка з яго ў вагне. Калі ты скажаш мне, чаму ты застрэліла Векслера, я магу выратаваць цябе адсюль. Нават калі большая частка... яшчэ да таго, як яшчэ большая частка гэтага участка будзе ў полымі. Як? Варыянты. Вось гэты прарыўны заклён, загавор у гэтым дапаможа. Другі варыянт. Ну, вядома, мне прыйдзецца прайсці праз нейкія легальныя каналы, але з правільным адвакатам я змагу дастаць цябе менш чым за паўгады. Трэці варыянт. Я проста збіралася пашукаць ключы. Давайце пра гліф гэта ў нашым варыянце. Калі не, то 2. І калі ты будзеш не задаволіш сваю зацікаўленасць, то ты мяне тут пакінеш паміраць? Класіка. Ой, не будь такой драматычнай, з тобой усё будзе парадку. Упс. Якога зараз здарылася? Мне падаецца, толькі што сустрэлася з Лив Кеннеді. Мне гэта не спадабалася. Окей. Там адзін кніжку проста чытае. Миссия выканана. Аб'яднайцеся за нам Вескером. Выканана. Збягіце з паліцейскага участка Rushwater жывымі. Выканана. Пазбегніце як гэта доўгатэрміновых наступстваў. Я зараз значна больш зацікаўлены на твоёй справе зараз. Хто такі Бэнкс і чаму найлепшая каманда спецназа на планеце толькі што напала на паліцейскую станцыю, каб злавіць яе? Дэса Бэнкс. Я прачытаў трошкі яе па паліцейскім файле. Яна была аднім па тыпу з лекараў для друідскай мафіі. Калі знайшла яе, яна застрэліла свайго пацыента у галаву 45-м калібрам.
Калі яна не, ну, моб. Не ўпэўнены, як у гэтым выніку перакласці, а яна дакладна прапусціла вельмі важны дзень у медычнай школе. Навошта яна Лив Кеннеді? Няўжо яна настолькі добры лекар? Не маю уяўлення. Твоя чарга. Хто такая Лив Кеннеді? Яна была маім камандзірам у спецыяльным атрадзе. Яна хранамансер, яна можа рухацца на іншай шкале часу у адрозненне ад нас. Ты памрэш яшчэ да таго моманта, як зразумееш, што яна прыйшла па твою душу. Так, я ўжо заўважыла. Я служыў ёй 5 гадоў. Так, у самых дрэнных выпадках, ну, жахавых кластрыфаках. Я думаю, што Лив можа быць самы небяспечны чалавек, ну, ваяр-адзіночка на ўсёй гэтай планеце. Усе, хто б з ёй не працаваў, казаў гэта раней ці пазней. Я шчаслівы, што яна на нашым баку. І тут строй іх можна змяняць. Паглядзім. Ну, зараз яна... Гэта ўжо не так. Зараз яна працуе на рэактар. І што у вас за гісторыя з табой, Лив? Мы праводзілі аперацыю з друідскай мафіяй на кантрабандным караблі друідскай мафіі у 89-м. Яны злавілі яе... Яе злавілі ў той момант, калі таксама збіраліся забіць закладніка, і мне патрэбна было выбраць. Я выбраў закладніка. Шмат гадоў я думаў, што яе забілі, потым паўгады таму яна зноў з'явілася і пачала жорсткія атакі PMC, я не ведаю, што гэта такое. Я не ўпэўнены, што яна спрабуе зрабіць, але я ведаю, што я падвёў яе тады ў 89-м. Калі б у меня быў нейкі варыянт, каб я мог з ёй паразмаўляць, мне было патрэбна паспрабаваць гэта зрабіць. Рэактар гэта ж прыватная... Ну, наёмнікі, карацей. Так? А хто іх наймае ў гэтым... Хто іх наймае зараз? Наёмнікі, але вялікія. Самыя... Девятая па эмоцыі девятая па эмоцыі ваенная сіла ў сусвеце, калі я апошні раз чуў гэта. Калі б ты спытала мяне учора, я б сказаў, што яны DSR мілітары. Мне настолькі тэрміналогіі я не разбіраюся, можа гэта мясцовае нешта. Яны нейкія DSR вайскоўцы, проста пад іншай назвай. ДСР, гэта, я так разумею, краіна, альбо нешта такое. Калі яны дасылаюць Лив Кеннеді, каб забіваць копаў на тэрыторыі ДСР, магчыма, нешта моцна змянілася, я не ведаю чаму. Калі яна ўжо па-за межамі запісаў, той, каго мы шукаем, таго, каго мы шукаем, гэта богападобны аператыўнік, які стаў серыйным забойцам з невядомымі мэтамі. І калі не? Калі сёння была аперацыя аўтарызаваная рэактарам, это можа развязаць пятую сусветную вайну. Не ведаю, мне вось такая незвыклая малюнка падабаецца больш за чарговы Unreal Engine. Я скажу, што любая малюнка, калі яе шмат, яе будзе зашмат. Нейкі ну не гіперрэалізм, а проста рэалізм які-небудзь, калі яго шмат, і ён шмат дзе, ён задзяўбе. Таму патрэбна разнастайнасць у стылях, і гэта цудоўна. Цудоўна, калі гэта, ну, кожны абірае свой нейкі стыль, і у нас ёсць на што паглядзець у розных варыянтах. У іх было 4 сусветныя вайны, так? Ужо паспелі. Добра, нам патрэбна зрабіць трохі файлаў.
У меня есть мапа. Ну, гэта ўжо пачатак. Угу. Это что у нас? Досвед. Ага. Есть перки. Я вось толькі зараз чаляпу яе заўважыў. Што я там яшчэ ёсць? Блин, шкада нельга просто... О, тут катусь. Выглядите, котка. Ёсць у яе. А што у Зена? Добра. Матусь, ён тут разламаны меч нейкі яшчэ. Цудоўна. Гэта Дарэл? Окей, яшчэ не пазнаёмілі нас. У яе ёсць новы перк. Мы можам палепшыць Point Blank Range. Што гэта за дыстанцыя такая? Можна адкідваць далей. Дадатковая цель для нашага чейнболта, нашай маланкі ланцуговай. І я думаю, гэта добра, ідэальны варыянт. Больш цэляў можна стрэльнуць. Ну, я разумею, так, маланка заману, а астатак проста. Але пакуль вось гэта адзін, мне не вельмі патрэбна. Я не вельмі разумею, што такое point blank. Ну, дайце-ка, можа, я нагуглю, бо фраза ўзнікала некалькі разоў ужо ў мяне ў жыцці, а я ні разу не перакладаў яе. Point blank. Ага, то бок блізка. Зблізі, калі страляем. Не зусім добра. Я больше вариантов скинуть людей закинуться. Так, мне подобается этот вариант. А это подтвердим. О! Внешний выгляд. Пашаны. Это так само неблагі пакуль. Детектив. Так само прикладно то же самое. И белая ведьма. Добро. У яго... Майстар цёмных заклёнаў. О, прыкалдэсна гэта таксама. Мне падабаецца. Гарадскі анархіст. Таксама не вельмі адрозніваецца. І, ну, гэта просто па колеру, літаральна. Я бы, можа, пакінуў яму, калі... Ну, вось гэты варыянт мне падабаецца. Увогуле, у абодвух, мне падаецца, вось, тактычныя такія яшчэ ёсць. Пакуль балу няма на змену, але пачатковыя строі фацкія. Так, яны ўсе цалкам, скажу, неблагія. Ну, мне падабаецца, калі базовыя добрыя. А табе не патрэбна абавязкова нешта змяняць. Так, мы пацверджваем і ідзем далей, я так разумею. Так, я ж магу нешта... Вось, далей. Наступным. Літаральна 48 хвілін, Анатоль. Это твое бяспечнае месца? И оно... милое. Ну, гэта месца... Гэта хата маёй маці. А яна зараз на бінго. Слухай, добра, вось што нам патрэбна. Твоя мапа, друкарка. Там текст, не ведаю, што гэта такое. І 40 метраў чырвонай ленты. Не ленты, так, ну ленты. Магчыма, яна адзіны чалавек, Пачакай-ка. Яна, магчыма, адзіны чалавек у свеце, у каго ёсць набор гэтых прадметаў, просто так валяючыхся навокал. Яна мне ўжо падабаецца, давай пачнем. Старыя сябры. Так, што, пачакай-ка. У нас геймплей зараз будзе з маркерамі. Працягваем. Тужачку. Цудоўна. Джен Келлі, старыя сябры. Аб'ядналі. Служыў па Лейф Кеннеді. Напала на паліцэйскі дэпартамент. Вось сюды. Прыкладны геймплей. Можна пачытаць дасье. Добра. Любіць складаныя справы, добрыя файлавыя сістэмы, чарапы розных памераў і яе код Дарэл. Неўзаемна, на жаль.
Мне падабаецца Стив Кларк, Трафік Ворлок, паліцыя Рашвотера і нескончаныя справы. Хобі. Мне падабаецца, у яе вось гэтая картка, ну, па тыпу вось гэта, якая тут ёсць. І у яе на целе яшчэ такая же картка, з такім жа фота. Дароў. Хобі. Назіранне. З краін, тут хутчэй за ўсё. Назіранне, альбо падглядванне, плакаць, даследаваць Дарла, калі ён робіць нейкае, гэта самае, злачынства. Я ненавижу писать биографии. Я штурмовая ведьма, частный детектив и ахоўнік одного эмоционально далекого кота. Апошнія 3 гады я знаходзіла зніклых людзей, тых, якіх укопаў не атрымлівалася, але яно за гэта плаціць не шмат, і праца праца пакрыху скончваецца. Халера, гэтыя нататкі меншымі разлічвала. Зана гучыць сур'ёзна, і я думаю, гучыць сур'ёзна, і мне падаецца, я магу дапамагчы, так што я пабегла. Добра. Зан. Падабаецца гісторыя Naval History. Гэта марская гісторыя, ну, калі так ужо. Кораблей по типу. Априкот. Карцей Ежа Маці. Я забыл, як эта расынка называется. Калі сябры перамагаюць і асаут баявыя посахі. Мне падабаецца тэсты на памяць, вырашэнне, дзённікі і пытанні наконт таго, што яму не падабаецца. Хобі. Прадстаўленне эмацыянальнай падтрымкі, прадстаўленне вогненнай падтрымкі, бэкгамон, гульня такая. Якога хрэна, Джен? Зен вельмі стары ретайрд, гэта тыя, хто, я забыўся, пенсіянер. Пенсіянер спецыяльных сіл, які можа прадбачыць будучыню. Насамрэч, he can only see 1 second насамрэч ён можа бачыць толькі на 1 секунду у будучыню, але у аперацыях прарыва гэта ўжо шмат. Зен служыў Лів Кеннеді у ДСР, ну, у арміі ДСР, пакуль яна не знікла. Зараз, калі яна вярнулася з невядомымі мэтамі, Зен бянтэжыцца, што ён, магчыма, адзіны, хто можа ведае, наколькі яна небяспечная, альбо як змагацца з ёй. Ён, магчыма, занадта задаецца. Так. Яе злавілі. Лів Кеннеді. Апісанне падабаецца дзейнічаць хутка, дзейнічаць рашуча, дзейнічаць як мудак. Не падаецца слабасць, павольнасць, stubbornness. Weakness, slowness, stubbornness. Гэта горад у Норландіі. Хобі. Доджбол. Доджбол, не гуляйце ў ёй з гэта. Bloody Knuckles, гэта крывавыя кулакі, я не ведаю, што гэта такое. Таксама не гуляйце ў гэта з ёй. 100-метровы спрынт. Не спрабуйце перагнаць яе. Так, яна была зоркай скрытных аперацый ДСР. Яна была, магчыма, рухацца на іншай шкале часу, у адрозненне ад усіх нас, у адрозненне ад іншых. Яе дзеянне, можна сказаць, імгненнае. Гэта, вядома, поўная херня. Яна знікла на сваёй апошняй афіцыяльнай аперацыі з Зенам і знікла на 2 гады. Зараз яна вярнулася з камандай спецыяльнага атрада чараўнікоў і прарывае крывавы шлях скрозь паўднёва-усходнюю геапалітыку, як буйвол у доме з карткамі. Ну так. Яе злавілі рэактар. Я магу перасоўваць гэта. Давайте нас у каманду. Лів Кеннеді тут. Яе злавілі рэактар.
І яны наймаюць зараз... А, не, злавілі яе не яны. А хто яе зловіў? Дзе у нас гэты варыянт? Няма такога? Тут цэлыя, блин, краіны? Кайфуй. Добра. Добра, я не буду пакуль ужо чытаць усе апісанні, толькі самых галоўных персонажай. Пра рэактар мы ўжо даведаліся. Вось, Лив Кеннеді у нас таксама вельмі важны персонаж, таму і пра яе будзем чытаць. Дэса Бэнкс, вось пра яе прачытаем. Я так разумею, што яна потым будзе... я так разумею, што яна і будзе нашым лекарам у нашым атрадзе пазней. Док. Ну так. Так, а яна... яна ж злавіла, дакладна, абдактед, яна ж злавіла гэтую Дэсу Бэнкс, нешта я... Усё аб'ядналі. Давайте вось так пакуль размясцім упрыгожванне нашай баявой справы. В прынцыпе, хопіць. Мне падабаецца міні-гульня такая, каб пацвердзіць, што ты трошкі разабраўся ў тым, што ўвогуле адбываецца. Добра, зараз мы не ведаем, чаму, навошта Лив забрала Бэнкс. У гэты момант мне бы цікава было бы, куды яна забрала Бэнкс. Я магу сказаць, куды. Сур'ёзна? Дай мне 6 костак Ньюта і трохі крыві, я магу знайсці яе лакацыю да дакладнасці ў 3 метры. Пачакайце-ка, Ньют. Ньют гэта істота, па-моему, такая, нет? Ньют гэта па тыпу саламандры нейкай. Вось, буду так яе называць, саламандрай. Косткі саламандры гучыць, як тое, што магчыма зрабіць. А так, у мяне ёсць дамова з крамай жывёлак у горадзе. Але як мы здабудзем яе кроў? Копы павінны былі забраць яе, калі яны забралі яе. Частка стандартнай ДНК працэдуры. Яна павінна быць сярод улік у Стоункліфе. І ён пад аховай знаходзіцца, ці не так? Сур'ёзнай. Але я ведаю хлопца там, які павінны мне. Дапамагла яму знайсці яго скінка. Хто ты такі не быў? Скінк? Ты хто ты? Зноў нейкая яшчурка. Так. Яго скінка Так, месяцы ў мяне складана. Пакуль яны не пачулі, што здарылася ў Рашвотары, нам лепей спытаць яго. Вось у XCOM мяне вырубаў гэты сур'ёзны падыход да ўсяго гэтага контр-страйку. А тут пародыя іронія і 140% мой варыянт. Ёсць такое. Тут жа, гэта ж па тыпу на адчуванне, калі ёсць жаданне... Мне чаму падабаецца умысныя XCOM-ы, ёсць XCOM серыя, а ёсць серыя яшчэ UFO і зноў уже перазапуск XCOM-а. Мне падабаецца, калі гэта ўсё на сур'ёзных, на поўным сур'ёзе, калі мы ратуем планету па тыпу, кабзда, недахоп рэсурсаў, усё гэта сур'ёзна ўспрымаецца, але гэта зусім іншы тон. Тут жа ўсё трошкі больш расслаблена. Гэта проста розны падыход. Так, Джен, мне падаецца, яны чулі на контр-Рашвотара. То бок зараз яны сталі настолькі эфектыўнымі. Добра, нам трэба разабрацца. Confidence Goals. Гэта апцыянальныя дадатковыя мэты, якія могуць падняць упэўненасць чараўніка. Так жа, як і ў жыцці, упэўненасць толькі патрэбна... Самаўпэўненасць патрэбна толькі для таго, каб насіць нейкую прыгожую вопратку, альбо, як гэта, яскравую вопратку. Паспрабую здабыць іх, але не бянтэжся, калі не атрымаецца. Ты можаш вяртацца, каб атрымаць іх пазней з новымі перкамі, якія ты адчыніш. Яны змяняюцца з кожным узроўнем. Наведзі мыш на іх, каб зразумець, што за яны ў гэты момант.
скончыць з усімі членамі каманды на поўным здароўі, выкінуць двух ворагаў з гранатай. Так. Давайте паспрабуем адразу з этой гранатай. Вось там двое. Ідэальна, мне падаецца, яны падыходзяць. Упс. І давай-ка мы сэканомім трошки на наших стрэлах. Ёсць. І пакуль хавацца не будзем. Вось за яго стрэлім. Ён там не заб'ецца. Вось гэты заб'ецца. Давайте яго мінус. І схаваемся тут. Сабраць інфармацыю. Дадатковая мана. Цудоўна. І за яе тады неабходнасці няма, так? Схаваліся. Цудоўна. Скончылі ход. Бонусны бал для прыгажосці. Так, это вось, я так разумею, касцюмы за гэта і пайдуць. Так, яго можна стрэліць. Ён у гэтым напрамку будзе адпіхваць яго. А я магу яго тыкнуць. І зараз паспрабую. Не. Назад. Вось так. Ну, а ты куды адпіхнеш яго? Добра. Ёсць. Яшчэ адзін прыбег. Мы зачынім гэтыя дзверы. І заб'ем вось гэтага. Вырубім яго, не заб'ем, вы бачыце, мы ж тут асцярожнаемся. Узана бонусная, каб усе выжылі з максімальным здароўем. І я гэта выканаў. Можна было зана паставіць на супраць дзвярэй. А тады па яму пастралялі. Вось у чым справа. То бок, калі я толькі бы выбег, ён бы... Мяне бы іншы бы стрэліў, а мне трэба было захаваць здароўе максімальна. Добра, што мы шукаем? Сінюю тэчку. Яе кроў у сіняй тэчцы? Не, але яе файл скажа нам, дзе яны хаваюць яго. Яе кроў, у сэнсе. То бок, хапаем любую сінюю тэчку, так? Так. Так і будзем рабіць. Канешне, калі твой розум, часовы гэты розум прадбачання, не дазваляе табе імгненна прачытаць іх, альбо нешта такое. Блакітная тэчка. Мана. Добра. Я магу зрабіць 1 секунду чытання. На секунду до таго моманту, як я бы гэта зрабіў. Гучыць так, быццам бы не падыдзе. А цікава, вось, глядзіце, ён можа прачытаць за секунду до таго, як рэальна прачытае, а ці можа ён прачытаць за секунду, а потым прачытаць яшчэ раз за секунду, але іншы параграф, напрыклад. Ну, по тыпу, тут ёсць складанасць? Так, гэта мы на сярэдняй складанасці зараз гуляем. Мне цікава, ці по тыпу мог бы ён прачытаць, напрыклад, пачатак ліста, а потым адразу канец. По тыпу адразу прадбачыць усе варыянты вось такім чынам, ці не. Ну добра, ідзем на прарыў. Ага, яшчэ больш. Гэта ўсё нашы варыянты магчымыя. Што у нас ёсць? Зен, дазволіць аднаму калегі зрабіць 2 дзеянні ў 1 ход. Разабрацца з усімі ворагамі за 1 ход. Ага. Гэта для Джен. Даць саюзніку дадатковае дзеянне. Цудоўна. Гэта будзе нам на 1 варыянт. Мы можам тэарэтычна разабрацца з усімі за 2 маланкі. Давайте так. Давайте так і зробім. На прарыў. Я бы зараз паспрабую. Ён дае таймбуст. Джен.
У Джен зараз 2 дзеяння. Мы зараз... Ці магу я адразу маланкай стрэльнуць? Не магу. Яна іх проста не бачыць. Перасунемся тады сюды. Маланка. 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 Не атрымаецца. Назад. Таймбуст нам усё яшчэ спатрэбіцца. Я зараз спрабую за один ход забіць усіх. Я магу гэта зрабіць маланкай у 3 чалавек. Хутчэй за ўсё, калі я прарвуся з вось гэтай кропкі. Там з таго боку не атрымаецца. О, пачакайце-ка. Яна можа так зрабіць? Так, так. І так. Ён таго не пабачыць. Халера. Мы нават яшчэ не пачалі, а ўжо вырубілі дваіх, так? Застаецца яшчэ один. Давайте прорываемся. Яна можа зайсці сюды. Узять данные. Стрэліць вось у таго. І гэты хлопча у нас можа стрэліць, так? Ён не трапіць у яго. Так, давайте назад. Ён прабягае сюды. І вось так. Выканалі. Стрэл прадбачання мы не можам зараз зрабіць. Я толькі ў один пакроковы шутер гуляў. Там мафіозны сеттинг, і трэба было як у манаполіі захапіць прадпрыемства і атрымліваць прыбытак. Окей. А як яно як шутер працуе? Так, 2 дзвяры. Нам трэба перасунуцца, не атрымаецца ў мяне. Пазіцыя ў яго неўдалая. А пераматаць я ніяк не магу, каб пазіцыю лепей заняць. Ну так, мне патрэбна, каб выканаць гэты самы квест для іх. Мне патрэбна вось так зрабіць. Ну добра. Вырубілі квест. Зрабілі. Зараз 2 выбягае з 2 дзвярэй. І зараз мы хутенька зачыняем этой двери. Раз. Тут мы стреляем 2. Гэтым мы выбегаем, так само стреляем. Там прадбачанне было бы добра выкарыстаць. Давайте-ка я забягу вось так. Стрельну вось сюды. І прадбачанне выкарыстаю на дзверы, літаральна. Няхай выбегае. Оп, выбег. Зачынілі дзверы. Там быў сюжэт з канкурэнтамі бойкі пакрокавыя. Ага, цікава, цікава. Добра, справіліся. Працоўваемся наперад. Нагадваю, мы тут на гэтым у паліцейскім... гэта нават не паліцейскі участак, гэта по тыпу... Ну, з паліцыяй мы зараз змагаемся, мы павінны былі дастаць... Нам патрэбна здабыць адсюль кроў, якая належыць чалавека, якога схапілі. Такім чынам мы зможам... Можа, тут чараўнікі усе такія, мы можам знайсці гэтага чалавека такім чынам. Так... Куды ты ідзеш? Ага, абодва гэтыя праходы вядуць да наступнага будынку. Мы можам зрабіць гэта ў тандеме. Але ж цябе застрэлюць у той же самы момант, як ты пройдзеш праз гэтую дзвер. Добра. Дай мне прорвацца першым, і тады я магу справіцца з гэтым з майго боку. Ага. Цудоўна. Зразумеў. Ну, то бок нам з 2 бакоў прыйдзецца прабівацца. Адчыняць дзверы і гэтак далей. Будзем пакрыху ісці. Ну, добра. Якія квесты дадатковыя? Выкарыстаць гэта самае стрэлу прадбачання да таго, як фаза будзе прадбачання. Выкінуць 4 ворага за 1 ход. 3 ворага за 1 ход. Як гэта магчыма ўвогуле? Патрэбна ў пакоі, каб было 3 ворага? Ну, добра. У любым выпадку мы зараз прорываемся. Мы можам адразу
выкінуць гэтага хлопца. Прадбачанне ў нас нічога не чакае нас, але ці магу я вось так зрабіць? Прадбачанне. І зараз за яе мы бярэм і прорываемся вось тут. Бярэм. Сталі лэптоп, і он адразу яго стрэльнуў, вы паглядзіце. Прыгажвасць такая, я задаволены тым, што я такі разумны. З кланаўцам біцца было у тым ліку патрэбна. Мне цікава, што там за гульня такая. Калі ёсць магчымасць узгадаць, калі ласка, падкажы. Так. У яе яшчэ засталося... яна не можа рухацца ўжо. Не можа перасунуцца. Можа стрэльнуць, не? Мне падаецца... Няўжо гэта маланка спрацуе? Дзіўна, я не ўпэўнены, гэта гучыць як маламагчымая штука. Зараз пагляджу. Яны ўлятаюць, цудоўна. Вось мы і выканалі. Не, пачакайце-ка, мы выкінулі толькі дваіх. За гэты ход. І мы не можам яшчэ выкінуць, так? Тайм-буст мы можам Джен перадаць зараз? Не можам. Калі б я даў ёй тайм-буст раней, ці змагла бы яна яшчэ што-небудзь зрабіць? Когда маланку трошкі. Я не ўпэўнена. Давайте вернем яго. Гэта цудоўна, што мы ад двух пазбавіліся, але я жадаў бы выканаць квест яшчэ. То бок за адзін ход вырубіць адразу трох. Ідэальны варыянт з трымя было бы, каб яна магла адчыніць гэтую дзверь яшчэ. Давайте-ка я адматаю трошки назад. Вось у гэты момант. Магу я даць зараз ёй тайм-буст? Чаму я не магу даць яго? Таму што ён у рэжыме зараз чакання. Так, зараз тайм-буст. Ён яе не бачыць. Халера. Блин, я не магу яшчэ і назад зноў праматаць наперад. Добра. За яе адчыняем, прабіваемся. Прабягаем сюды, адчыняем дзверы. Мне падабаецца гэты варыянт. Потым ён можа прабегчы на максімум вось сюды. І перадаць тайм-буст ёй, правильно? Ёсць, у яе ёсць тайм-буст. Ты можаш? Яна не можа. Можна перасоўвацца толькі адзін раз за ход. Магу я гранату кінуць? Я не магу яе кінуць так, каб выкінуць абодвух. І не магу кідаць яе скрозь дзверы, вядома. Чаго я чакаў, так? Просто з гэтага напрамку яна можа, у прынцыпе... давайте, можа, пачакаем наступного ходу. Вось і ўсё. Я не буду тут прыдумваць, так? Бо, літаральна, калі яна зайдзе сюды, я магу кінуць... Не магу. Мне вось у гэты пакой, калі я зайду, яна можа нешта зрабіць тады толькі. Паглядзім. Я возьму зараз за яе. За яе ўжо у нас ёсць магчымасць хоць стрэльнуць? Яна можа стрэльнуць вось так і так маланкай. Халера. У мяне ёсць проста такія сумневы вялікія. Я магу выпкнуць аднаго альбо другога, альбо магу маланкай выкінуць дваіх, не магу выкінуць траіх. Мне тры патрэбны для квеста. Давайте выкінем. Халера з ім, я не зраблю квест. Але гэта настолькі эфектыўна, што... Халера з ім. Вылетели. У яе ёсць яшчэ адно дзеянне. Мне падаецца, гэта... Я тады прадзяўбаў такім чынам сабе вось гэтае павелічэнне. Адоў. Так, ён губляе ману на это. Вяртаем назад. Мне шкада гэтага дзеяння. Ён не будзе страляць тады.
Таймбуст няхай застаецца ў яго. За яе за маланачкай вось так б'ем. Убіваем. Усё, на гэтым скончыўем ход. Ага. А тут яна можа прорывацца. Вось гэты хлопча у нас будзе прабівацца яе біць. Тады мне патрэбна... А я не магу зайсці ў дзверы, так? Ён можа адсюль стрэльнуць сваім прадбачаннем? Так, можа, адсюль. Цудоўна. Я думаў, што ён скрозь гэту штуку не зможа. Яна тады прабіваецца. Яна можа страляць, можа не страляць, калі шчыра, гэта не абавязкова. Гранат таксама кідаць сэнсу няма. Давайте тады канец. Ну, зараз прадбачанне зробім і... Канец хода. Бо ўсё роўно перасоўваць яны... А, не, пачакайце-ка. Я не зусім, зноў жа, неэфектыўна выкарыстоўваю свае хады. Вось так можна было стаць. Вось так. Падрыхтаваць... Не спатрэбіцца на наступным ходзе тады губляць час. Адчыняем дзверы. Чакаем. Мінус. За яе тады. Адразу забегаем вось сюды. Выкарыстоўваем даныя новыя. За яго выбіваем дзверы тут. Так, ён туды не дабяжыць у любым выпадку, так? А даныя вось тут у нас знаходзяцца. Давайте кіданем дзеянне на Джен. Што яна можа? Яна можа маланкай сваёй кінуць, забіць адразу трох усіх у пакоі, без праблемаў. І не патрэбна ёй дадатковае дзеянне, таму мы проста перасунемся сюды. За Зена заберем даныя. Яна выбівае дзверы. Амерта, City of Gangsters ухуляў яшчэ ў эпоху анталогіі на дыске. Гучыць, калі шчыра, гучыць трошкі знаёма. Амерта, City of Gangsters. Я памятаю. Яна ў мяне не запусцілася. Не пацягнуў комп, занадта круто было. Так. Я дакладна ў мяне ў комп не пацягнуў тады. Альбо гэта новая версія нейкая. Пачакайце, мне падаецца гэта... Я вось не ўпомню, на якога года яна. Мне падаецца, мне паказваюць зараз нейкую больш лепей версію. Не, пачакай, гэта 13-го году гульня. Так, яна адчыніла дзверы. Бярэ і маланкай па ўсіх. Раз, два, тры. Мінус усе тры. Перасунуцца наперад яна не можа. Чаму не можа? Бо яе жудалае месца. Я ўжо выкарыстаў яе. У які момант яна перасунулася? Сур'ёзна? Я пачаў свой ход. Я так далёка змог пахадзіць на гэтым ходзе. Добра, зразумеў. Яна забірае рэчы, прабівае тут дзверы, выкарыстоўвае маланку. Я думаў, што гэта было яшчэ на папярэднім ходзе. Ну, добра. За Зана выбіваем дзверы таксама. Заходзім вось сюды, забіраем даныя і чакаем. Я ў яе не гуляў, у Амерту не. Яна выглядае... Я памятаю яе, просто такое адчуванне... Ну, яна для мяне адносна новая, яна 13-го года. Вось. І гэта тое, што мне паказала ў інтэрнэце, калі гэта тая гульня. Я думаў, яна больш старая. Так, заходзім. Зноў жа. За Зена сюды. У пакоі нас сустрэнуць трое. Што мы можам з гэтым зрабіць? Мы можам уварвацца з маланкай і маланкай ўсё вырубіць. Але трэба будзе яшчэ дзверы зачыніць. Давайте, я так разумею, у нас ёсць... Няма магчымасці перасунуцца.
Давайте поспробуем. Просто у нас же есть магчымасць спробовать, правильно? Нам ничего не замінае. Вось так. Але, на жаль, тады мы не зможем зачыніць дзверы. Ну давайте тады пачакаем ход яшчэ. Вось, бо перасоўвання не будзе тады. Пробіваемся. Выносим трох. За яго таксама выбіваем дзверы і бяжым адразу да дзвяры, не дабяжым. Тады, калі за яго не атрымаецца, то мы бяжым наадварот. Вось так прыбегаем, падрыхтоўваем свой стрэл і чакаем ворага тут. За яе, за Джен мы можам адразу пабегчы да лэптопа альбо проста бліжэй. Вось так. Чакаем. Ёсць. Закрылі гэтыя дзверы. А ты можешь забрать лэптоп. Так. А, ну все, гэта атрымліваецца конец. Малайцы. Не выканалі толькі ў апошнім пакоі мэту дадатковую. Знайшоў запісы. Яна знаходзіцца паміж Джубай і Гідлс ботам. Лагічна. Мы ўсе тут аднаго можам знайсці. Тут напісана, што яе гэта самае яе кроў знаходзіцца у 5-м рэфрыжэратары, як он, фридж. У халадзільнікі нумар 5. Пакой нумар 304. То бок на один паверх на один паверх вышэй. Цудоўна, пайшлі. Нешта мне падаецца 304. Гэта не спасылка да Стывена Кінга. Як там пакой называўся ў Стывена Кінга? Калі хто ведае, пра што я гавару, быў пакой нумар такі-то. І гэта было... Кніга ёсць, кароткі там расказ такі ў яго. І ёсць яшчэ фільм. Нешта падаецца мне гэта спасылачка. Ты принесла костки Ньюта? Я не покидаю свой дом без 6 альбо до 20 косток Ньюта. Добре, і де яна? Яна 10-100 метров на усход. Ты что, выканала закалён у 100 разоў слабей? Не, яна ў наступным будынку. І што там? Контроль субстанцыі, мне падаецца? Навошта яны вырваліся з ёй, забралі яе з адной паліцейскай станцыі, каб прывесці проста ў іншую. 14:08. Добра, мне нешта прыдумаў тады. Не тое. Уже начай торбачцы шмат чаго можна знайсці, не толькі косткі. Ну, так? В асабістасці ў ведьмы. Я не ведаю. Жадаеш даведацца? Мне падабаецца гэтая складная мятла. Пасля таго, як я перастаўлю частку часовых крышталяў, згодны. У суседні будынак. Стив, ты ўпэўнены, што гэта апошні грам сіняга, што ў нас ёсць? Так? Кожны кавалак з ДСР у ДСР скончвае свой шлях тут. Добра, Борі, падпалі гэта. Усё будзе спалена у даволі сярэдненькім вогнішчы. Яно не сярэдненькае, гэта неправільна. Я не павінен чуць гэта ад трафік-коп. Паліцейскага па трафіку. Вы глядзіце, у яго літаральна булава у форме светлафора. Я трафікавы варлок, а ты неудалы арсаніст. Каб ты не быў. Давайте пропустим, халя раз'ем. Паглядзеў бы я, як ты разабраў спагеці М6 на звязцы М6 з нейкім полымем.
Добра. Добрага табе вечара, Метайгорый. Наколькі б я жадала пачуць, чым скончыцца гэтае сутыкненне інтэлектуальных тытанаў, але мне трэба спяшацца. Стив, спыніся тут і ўпэўніся, каб твае сябры-копы не спынілі гэты агонь. Боры, прывядзі Бэнкса. Ну, гэты абмен падняў значна больш пытанняў, чым значна падняў больш пытанняў, чым ён казаў. Вось гэта ў жоўтым дажджавіку Стив Кларкс. Гэта вось гэты чэл, якога яна ненавідзіць, у якой яна ўсё незадаволена была ў паліцэйскім участке, які яе машыну забраў. Ну, не забраў, а наклаў на яе машыну. Ага, гэта сіненькая, гэта мана. Што, каманда Ліва паліць ману? Чаму? Ён удыхае. Мне падаецца, не для паху. Навошта ўвогуле паліцэйскаму дэпартаменту Рашвотара столькі маны? Вулічная кошт гэтай штукі павінен быць разлічвацца ў біліёнах. У мільярдах. Яны павінны знішчаць усё, што ёсць у канцы кожнага месяца. Магчыма, абарона сказала ім так зрабіць. Я чуў, што рэшткі набіраюцца QT, я не ведаю, што гэта такое. Ні ў кога няма ніякае ваеннага прымянення да яго, але яны баяцца, што хтосьці ў пэўны момант знойдзе. І гэта вось палаючы хлопча, аб якім табе гаварыла раней. Дакладна, я зараз яго ўзгадваю. Сур'ёзна, то бок ты зараз яго ўзгадваеш. Так, то бок калі я сказала палаючы хлопча раней, ты не падумаў о хлопцы, хто літаральна заўсёды ў агне. Я сустракаю даволі шмат каляровых персонажаў у сваёй працы. Я думала, што ты беспрацоўны. Гэта тое, што я меў на ўвазе. Ну то бок хто ён такі? Борі Кэш. Міні-летальны піраман. Як гэта працуе? Я думаю, яго полымя даволі гарачае, але не такое гарачае, як агонь, разумееш? То бок ты не можаш ты не можаш аб гэтым тлумачыць увесь дзень, але гэтым больш go on about your day. Ну то бок ты не можаш займацца сваімі справамі, але гэта больш як алоэ вера сітуацыя, чым прамая крэмацыя. Я не ведаю, што ён мае на ўвазе ў гэты момант. Трошкі дэтальны, так, трошкі дэтальны. Мне падаецца, ты жадаеш нешта спытаць. Хто гэта за хлопец у гэтай жоўтай робе? Так, гэта Стив. Стив Кларк. Трафік Варлок. Я сутыкаюся з ім на сваіх справах, і я заўсёды забываю, наколькі слізкі мудак ён насамрэч. Оу, Джен! Гаўно. Ад'ябіся, Стив. Можам справіцца з ім? Магчыма, не, але я заўсёды жадала. Гэта першы варыянт? Як добра ты спраўляешся з пазбяганнем гэтых самых прывідных машын, напоўненых скелетамі? Давайте гэта. Ніколі ні разу не атрымалася прайсці нават пачатковы ўзровень. Ну, па тыпу Regionals, гэта па тыпу ў спорце рэгіянальнае спаборніцтва. Нават ніколі не прайшоў мясцовае спаборніцтва. Давай паглядзім, ці атрымаецца зараз.
Так. Ах ты ж, ё-моё. Crash Hour. Па-ангельскім ёсць выраз. Rush Hour. Гэта... як яно называецца? Калі... самы актыўны час на дарозе. Як яна? З галавы вылецела. Ну, па тыпу, з раніцы ўвечары. Калі больш за ўсё машын на дарозе, вось ёсць Rush Hour. Гэта самае актыўнае. Час пік. Вось. Дзякую, вялікі раёна. Я зараз нешта переключыўся на гэта і неяк заліп. Так. Rush Hour, так. Але гэта Crash Hour. Раздзяўбуючая гадзіна. Так. Давайте-ка, атрымліваецца, тут будзе, што ў нас адбудзецца? Тут будзе ехаць шмат каго, і будзе пашкодзіць усім, хто знаходзіцца ў чырвонай зоне. І вярнецца ў сусвет мёртвых, памёрлых. Будзе чакаць на наступныя ўмовы для трафіка, на сёмым колавым скрыжаванні. Не пытайце, дзе гэта, я не жадаю там апынуцца пасля смерці. Так, я магу нешта зрабіць з ім. Тут ёсць дзве дзвяры, з якіх будуць выбягаць ворагі. Яна можа дабегчы да яе? Не можа. Тады добра, давайте скарыстаемся гэтым. Один раз за ускрэчу. Давайте я разраблю наступнае. Я прабягу за яе вось сюды. Забяру тут рэчы, каб бяспечней было. За яго я прабягу вось сюды, падрыхтую стрэл. Мы адразу застрэлім таго, хто выбежаць тут. За нашу галоўную мы будзем яго перасунем трошки ў бок, вось так па дыяганалі. Ну, то бок стрэл будзе сюды. Такім чынам наш Зен будзе ў бяспецы. Я таму спецыяльна... я хацеў у іншы бок. Ну, нормально, ўсё роўна падыдзе. Калі стыва змясціць, яго поле таксама змясціцца. Вось гэтым я зараз і скарыстаўся. Так. Гранату мы карыстаць не будзем, нічога больш не будзем. Прадбачанне. Машыны праехалі. Канец хода. Упэўнены. Трэба было паглядзець, што ў нас... тут квеста няма. Добра. Зараз у нас... Давайте за яго зана забярэм вось гэтыя даныя. Застрэлім вось гэтага хлопца весёлого. І зачынім дзверы адразу. Трэба дзвярыма займацца, правильно? Бо што такое? Бонусы... ёсць. Скончыць з усімі на поўным здароўі. Выкінуць у вакно Зака, нашага варлока. Не атрымалася так. Ці магу я гранату вось так? Паглядзіце, я магу яго выкінуць літаральна на гэтым ходзе. Магчыма. Ну я альбо дам... Не, давайте зробім тое, што зараз робім. Мы правильно ўсё, бо інакш пашкоджанне атрымаем. Ён стыв? Выбачаюся. Ён же... Давай. Страляем. Паўтару зараз свае дзеянне. Мы можам жадаць ёй яшчэ дадатковае дзеянне ёй. Таймбуст. Зараз у яе ёсць два дзеяння. Яна возьме вось так, стрэльне, падбяжыць, зачыніць дзверы. Пасля гэтага кіне гранату, перасуне яго ў бок і выкіне яго ў вакно. Бывай. Мінус Стив. І ўсё. Нам застаецца толькі зачыніць усе дзверы. Цудоўна. За яе мы прабяжым вось сюды. Все равно до дзвяры мы не дабярэмся. Мінус гэта хлопча. Тут мы таксама не паспеем, таму мы прадбачанне выкарыстаем і падрыхтуемся для стрэла. Конец хода. Минус один ворог. Так,
ты зачыніць дзверы, можна сабраць рэчы яшчэ. Закрыць дзверы. Прадбачанне. І за яе... ён не зможа так, так? Добра, вось так, станем. Падрыхтуемся. Блин, холера. Я запароў гэта. Ну ладно, давайте бяжым сюды. Я думаў, што ён дабяжыць да мяне. Нешта я падавалася. Блин, не тое. Вось так станем. Падрыхтуемся для стрэла. Так, яна не зможа прабегчы так далёка, так? Адштурхнем яго назад. Нешта ні халер не атрымліваецца ў мяне. Назад. Яшчэ назад. Мне не атрымаецца яго зараз вынесці, мне падаецца. А ніяк. Будзе толькі марнаванне часу. Мне падаецца, будзе карысней зараз за яе прабегчы вось сюды. Тут стрэліць. Так яно нічым не дапаможа. Алера. Просто я не магу стрэльнуць прадбачаннем, таму што тут ужо ёсць... Таму што там ужо ёсць чалавек. То бок ён ўсё роўна дабяжыць да яе. Мне патрэбна на гэта змарнаваць цэлы ход, каб з ім разабрацца. Марнаванне часу толькі. Ну давайте тады так і зробім. Будзем марнаваць час. Прадбачанне, вось сюды. Ён стрэліць. А яна застанецца літаральна вось тут, дзе і знаходзіцца. Прадбачанне. Яго застрэліць. Канец ходу. Яна прабяжыць вось так. А ты, калі ласка, займі пазіцыю вось тут. Прадбачанне зноў. Мінус. І зачынім дзверы. А потым джем да акна яго падштурхнуць. Можна было бы, але там, на жаль, атрымлівалася так, што я мог перасунуць... я мог тэарэтычна... Так, я мог яго забіць за той ход. Дакладна. Я акно гэтае не заўважыў. Падштурхнуць сюды і потым яго стрэльнуць справа. Запілілі дзверы. Так, гатова. Прабіліся і выканалі дадатковыя квесты. Ён цудоўна прысеў. Скрасці кроў забойцы. Зроблена. Выканана. Выкарыстаць яе, каб знайсці забойцу. Выканана. Перамагчы Сціва Кларка, паліцэйскага варлока у бойцы. Выканана. Перамагчы Сціва Кларка, трафік варлока у гэтым самым, у размове. Ну, у яго дакладна будзе нейкія складаныя самаагляд, які ему патрэбна будзе зрабіць у наступныя дні і тыдні у будучыні. Ну, у размове мы яго не перамаглі. Ёсць. Яшчэ перка ў яе няма, затое у Зена заявілася. Больш пашкоджання ад яго стрэла звычайнага, гэта вельмі добра. Таму што гэта можа быць карысным. Што за падтрымка? Адзін раз заход, калі саюзнік выкарыстоўваць сваю стандартную атаку, стрэліць таксама ў гэтую цэль. Вельмі складана тактычна выкарыстоўваць. Мне падаецца, проста адно пашкоджанне будзе карысней. Так, прадбачанне. Калі гэты стрэл кагосьці вырубае, яго можна выкарыстаць яшчэ адзін раз на гэтым ходзе. Вось гэта можна тактычна выкарыстоўваць. Але складаненька, гэта залежыць вельмі ад сітуацыі. Трэба яго размяшчаць так, каб ён мог трапіць па двух патэнцыяльных цэлях. Так, калі стрэл спрацоўвае на вашым ходзе, атрымліваеце плюс 1 маны, то бок я павінен кагосьці піхнуць у яго.
не заўсёды будзе нагода. Але я так разумею, што мы можам падстрайваць такую, ну, рабіць такую сітуацыю, у якой мы можам гэтым скарыстацца. Мне падаецца, на першы лепей да звычайнага, так, просто +1 да звычайнага. Для пачатку самае тое. Мне падаецца, яшчэ паспеем астатняе зрабіць. Просто +1 к атаке ўжо карысненька нам. Прасоўваемся наперад. Мне не спадабаўся гэты хлопча. Згодна. Стив заўсёды быў непрыемным, але калі ён пачынае ў цябе кідацца яшчэ і гэтымі самымі прывіднымі машынамі. Згодна, ён заўсёды быў непрыемным, але ён ніколі раней не кідаўся ў мяне прывіднымі машынамі. Прабіў дно. Калі мы вяртаемся, калі мы вернемся, можаш яшчэ раз праверыць, каб знайсці, дзе гэта, куды яны ўзялі Бэнкс. О, няма патрэбы. Аднаўленні на месцазнаходжання будуць на працягу у рэальным часе на працягу наступных 36 гадзін. Гаўно, гэта ўражвае. Так, нішто не пераб'е кроў для карысных заклёнаў. Карысных у сэнсе такіх, як гэта, утилітарных заклёнаў. Бляшаночка вынзе. Так, яно вось пакрыху усяго тут. Ну, трошкі дынамікі. Дзе яна зараз? Поўнач у 80 кіламетрах адсюль? Ці гэта магчыма? Яна перасоўваецца? Дай мне секунду. Так. Экстрэмальна так. Божухна. Прыкладна на 400 метраў з таго моманту, як ты спытаў. У іх ёсць верталёт. Вядома, у іх ёсць верталёт. PMC это Private Military Corporation. Private Military Company, PMC, я забыўся, там было ўжо ўсплывала. Блин, ганяцца за мультимиллиардной вось гэтай прыватнай ваеннай кампаніяй найлепшымі аператыўнікамі на публічным транспарце, гэта на здзіўленне складана. Як ты думаеш, куды яны накіроўваюцца? Ліболі. Рэактар мае базу на захад ад Альдо. Цудоўнае ціхае месца, дзе яны могуць рабіць, што пажадаюць з сваімі вязнямі, такімі як Бэнкс. Тады, мне падаецца, мы накіроўваемся ў Ліболі. Гэта прыкладна 14 гадзін. Калі пасля таго, як пакіне наступны паром. Ці мы можам спыніцца ў тваёй мамы сёння? Так, ёй бы гэта спадабалася. Яна павінна ўжо вярнуцца з бінга. Зноў да мамы за цудоўным кубачкам гарбаты. О, божгна. Ты ж не папярэдзіў мяне, што ў цябе будуць сябры, Зэн. Я прыбралася. Милая, што можа падумаць яна, калі яна можа падумаць, што я жыву ў брудзе. Я лічу, што тут цудоўна, місіс Вескер. Матуля, так. Гэта Джен. Ты памятаеш, я ўзгадываў аб ёй? Слухайце, што цікава, ён жа па тыпу стары гэты самы ваяр на пенсіі, так? А яго матулі колькі? Ты же ведаеш, як уцяня... Не, пачакайце-ка, так? Не так? Качка. Качканя? Качаня? Яна просто называе свайго качаня. Так, яна называе свайго сына качаня. Ты же ведаеш, што я не памятаю нават палову... нават сваё імя палову участкі выпадкаў качаня. Прыемна сустрэць цябе, Джен. Ці магу я прынесці табе брэндзі? Альбо штосьці пацяжэй?
Бренді було б цудовно. Дякую. Приємно. Буде нагода самой випити. Яна громко сміється. Голосно. Ну що, дзеці, наколькі вы застанецеся? На гэтую ноч, калі ты згодны з гэтым. О, вядома. Заставайцеся настолькі, насколькі пажадаеце. І куди ви заўтра? Ліболі. О, як цудоўна. Табе патрэбна прывесці Джен у музей Уальда, марскі музей Уальда. Памятаеш той, у які я вазіла цябе на твае народзіны? Ёй там дакладна спадабаецца, Зен. Нам трэба, мы туды накіроўваемся, каб спыніць каманду чорных... як это перакласць? Black Ops Wizards. Ладно, я не буду нават спрабаваць. Чорных чарадзеяў, але па тыпу чорных у сэнсе наёмнікаў чарадзеяў, якія... Torture. Карацей, у якіх ёсць вязень, і яны збіраюцца пачаць пятую сусветную вайну. Я не думаю, што у нас будзе час на музей. О, такая цудоўная краіна, Джен. Не тое, як тут. Яна клёвая. Мне падавалася, што ты і тата збеглі адтуль. Таму што фармакарпарацыя спрабавала забіць яго за тое, што ён выдаў сакрэт. Іх сакрэт. Ну, у кожнай краіны ёсць свае праблемы, качаня. Ты там была, Джен? Так, я была. Шчыра кажучы, гэта тое, дзе я і Зан сустрэліся, калі я праводзіла свой асноўны тур. То бок ты ведаеш, цудоўна. Я спадзяюся, ён распавёў табе сваю гісторыю. Гэта мы не называем гэта так, І я ўпэўнены, што яна не жадае. Мне было бы цудоўна пачуць яго гісторыю. Ну, па тыпу оригin story, і па тыпу пра дзіцё яго. О, боже. У нас жа ёсць мапа, каб аднавіць яе. Я бачыла вашу мапу, яна цудоўна. Мне прыемна бачыць, як ты зноў займаешся па тыпу рукадзеллем. Зноў качаня. Я шчаслівы, што хтосьці нарэшце скарыстаўся імі. Я набыла іх у скрынцы ў 1943 і я амаль імі не карысталася. Аб чым яна? Я не магу гэта проста патлумачыць, місіс Вескер, але ваш сын цудоўна... не цудоўна, наадварот, вельмі дрэнна вядзе запісы. У мяне ёсць сістэма. У мяне была сістэма, але ў мяне ніколі не было часу зрабіць сістэму. У цябе дух твайго таты, Зен. Як гэта міла. Не, у яго быў жудасны дух. Нават гаўняны дух. Мам, ну выбач. Гэты чалавек здаўся бы на чым заўгодна. Адзін раз ён здаўся на лыжку. Я не ведаю, што яна мае на ўвазе. Яна выпала з яго рук, і ён проста пакінуў яе там. І пачаў есці пудзінг яго пальцамі. Даўны тата ў яго. Так, у нас ёсць сувязі новыя, якія трэба аб'яднаць. Борі Кэш, гэта палаючы хлопча. У нас ёсць, давайте вынесем трошки. У нас ёсць рэактар, вось эта каманда, якая працуе на Лив Кеннеді. У іх ёсць Деса Бэнкс, Стив Кларк, Трафік Ворлок, прымае загады ад Лив Кеннеді.
Неяк ось так зробимо. І ось ти у нас пересунешся ось сюди. Загады прямая ад яе, ад Лів Кеннеді. Реактор трошки ў бок. Так. Дом мамы. А дзе... Вось гэтая мана была, якую забралі з вуліц. Яна знаходзілася вось тут. Нам засталося пакінуць яшчэ одну сувязь. А як нам яшчэ один... Яшчэ якую яшчэ одну сувязь? У нас же няма нічога. Просто звычайна... вось там спаліў. Блин, халера. Я толькі сваю сістэму тут зрабіў нейкую. Ну добра, давайте вось так. Вось так зробім. Реактор, Стив Кларк працуе з Лів Кеннеді, Деса Бэнкс у нас вось сюди пойдзе. Борі Кеш спаліў ману. Добра. І Блэксайд, які у Ліболі знаходзіцца, реактор Блэксайд. Перавезлі Десу Бэнкс туды. Вось так. Перасунулася яна. Усё цудоўна. Собрали. Ёсць інфармацыя. Реактор няхай тут застаецца. Цудоўна. Ідем далей. У нас кончылася бренді, так што я зрабіў гарбаты. Ці сапраўды ты жадаеш гісторыю? Яна доўгая. Давай. О, табе яна спадабаецца, Джен. Гэта... Ты зараз... Ну, я буду ўжо на свой лад пераклад, таму што гэта не вельмі змяняе сэнс. Блин, я паспрабаваў на свой лад і зараз заламаўся мне нешта мозг. Занадта шмат пераклада і асабісты жарты. Вось, карацей, ты не дапамагаеш зараз, ма. То бок, быў рэасія, 78-я. Нам трэба было даставіць дыпламата РНС. І наш... Я жадаю, у мяне ўжо пакрыху па ходу паплыву з перакладамі, мне проста прасцей ўжо будзе перайсці ў рэжым, перакладаю толькі асноўны сэнс, чытаю і перакладаю асноўны сэнс. Так, Вальдіні, яна пачула нейкі шум ад шасі. We pull over, and of course, as the FNG, she sends me under there to check. А я знайшоў... У машыне знайшлі заложаную выбухоўку. Я не ведаў, ці ёсць у мяне хвілін альбо секунд да таго, як яна выбухне. У мяне нават не было чым перарэзаць дроты. Адзінае, што я прыдумаў, гэта вырваць усе дроты адразу. Але як толькі я падумаў аб гэтым, была адразу гэтая боль у галаве. Такая... моцная, што я палічыў, што я ўжо выбухнуў. Але яна ўсё яшчэ на том же самом месцы. Я падумаў толькі аб тым, каб вырваць толькі зялёны дрот. І зноў на мяне накаціла. Я падумаў о тым, каб вырваць сіні, і нічога не адбылося. Я проста бачыў, як я гэта раблю. І так я і зрабіў. Чырвоны ліхтарак знік, і я проста вырубіўся. І вось так я адчыніў сваю магчымасць. Адреналін, дэлірыум і неабходнасць... Ну, карацей, патрэба зрабіць штосьці вельмі неабходна. Так. Ці адправілі яны потым цябе ў сапёры? Не. Большасць выбуховак, большасць мін выбухаюць без розніцы, які дрот ты перарэжаш.
Тады, калі я пачаў прадбачыць без неабходнасці вырубацца кожны раз, каманды пусцілі мяне ў праграму Craft Training Program. Прапусцілі мяне праз спецыяльную праграму, каб дапамагчы мне кантраляваць гэта, а потым перавялі мяне ў спецыяльныя сілы. І там я сустрэў Лив. Хто спрабаваў вас падараваць. Бомба была справай наёмнікаў, але гэта быў рэасі ў 70-х. Няма ніякага варыянта, каб царква не былі, за гэтым не былі грошы царквы, не пытайце. З вялікай літары царквы. То Вальдзіне сказала. Яе рэакцыя была больш сканцэнтравана на тым, што яна мела рацыю наконт гэтага дзіўнага гука ў машыне, і менш на тым, што я знайшоў магчымасць, каб прадбачыць будучыню. Колькі ж ім гадоў, цікава так. Ведаеш, я не ведаю, куды ён вядзе яе, Джен. Джен такая: о, цудоўная гісторыя, я не ведаю, куды ён збіраецца з ёй. У мяне няма ніводнай магічнай косткі ў маім целе, ці ў тваім танты. I know where he gets... Я не ведаю, адкуль ён бярэ гэта, Джен. У мяне няма ніякай магіі ўнутры мяне і альбо ў яго таты. У асабістасці ў яго таты. Ён высмактаў усю магію з чаго заўгодна. Гэта не перадаецца, гэта генетычна не перадаецца Але это, магчыма, проста не трапляла ў сітуацыі паміж жыццём і смерцю, якая патрабавала бы гэтага. Гэта дакладна не сітуацыя «заткні твайго тату» наконт таго самага хуткага шляху ў цэнтр горада пасля 5. Гэта атрымлівалася ў любы момант, атрымлівалася заўсёды, але было такое адчуванне, што маё жыццё кончыцца літаральна зараз. Нам лепей адпачыць. У нас паром у Ліболі о 7 раніцы. Тут усяго 4 акты. Але можна паглядзець, мы зараз першы акт скончылі, наступныя будуць больш. Гэты паром трошкі спазніўся там. О, вы паглядзіце, катусь злева знізу. Сядзіць там у скрыначцы сваёй. Вылізвае яйкі. Даррел... Добра, Даррел. Чалавек, якога я ведаю, скантактаваўся са мною. Яна ведае хлопца, які дастаўляе прыпасы для рэактара. Ён дазволіць нам праехаць разам з імі. Што? Ён дазволіць нам праехацца разам з прыпасамі для ваннай і парнаграфіяй. Заўсёды падарожнічай са стылем. Калі мы спынім пятую сусветную вайну, я спадзяюся, нехта падвязе нас дадому. Бэнкс не перасоўвалася і выглядае так, быццам бы яе атрымаюць у тым месцы. Калі яна ўсё яшчэ там, ліфт павінна быць там таксама. Я адчуваю, што яна ім патрэбна для чагосьці. Калі ты маеш рацыю, калі ты дакладна, калі ты маеш рацыю наконт ставак, па тыпу узроўня таго, што адбываецца, нам трэба трапіць туды заўтра. У мяне такое адчуванне, што мы перасунуліся на 4 дзюйма за 2 гадзіны. Так. Гэта пакута. I'm gonna find somewhere to keep. Я так
паспаць, я так разумею. Кіп, не ўпэўнены. Што гэта? Размовы. Ага, зразумеў. Гэта меню размоў. Апцыянальныя размовы, якія можна прайграць у любы момант. Калі вы жадаеце зараз проста пайсці наперад, вы заўсёды можаце прайграць іх пазней. Выбары, зробленыя тут, не паўплываюць на выхад кампаніі. Я прапаную іх прапусціць, бо я трошкі стаміўся перакладаць, ужо галава нават разбалелася. Таму прапаную проста рухацца наперад. Я буду ўсё яшчэ перакладаць, але толькі галоўныя дыялогі. Трэба было патрапіць туды яшчэ ўчора. Выбачаюся, я ўжо плыву трошкі з перакладам. Мне літаральна, я бы, ўжо просто перастаў бы перакладаць, але тады сэнс вам гэта глядзець. Першая размова, нам дакладна гэта патрэбна. Можна без перакладу, потым вернешся, добра. Яго насамрэч Дарэл кладзеш, наколькі памятаю, так. Там апісанне яго было. Давайте я просто пачытаю і нават не ўслых проста сабе, і потым, калі што, я асноўны сэнс перакажу. Жарт нейкі, калі важна. Там смешныя хутчэй варыянты, якія я магу абіраць наконт таго, хто такі Дарэл, ну, які ён. Там варыянты былі па тыпу, чым твой кот займаецца? Ну, у асноўным ён ліжа сваю дупу, а потым глядзіць на цябе так, быццам бы табе, ты бы не павінна, як это. Неважна, карацей, пераклады ўсё, на сёння складана. Розумзана. Добра, гэта мы дабраліся ўжо да месца іх, я так разумею. Вітанкі. О, пачакай, ты сапраўды тут? Пачакай, дзе дакладна тут? І потом спатай мяне зноў. О, гэта рэальна розум, яго розум. Выбач, я не думаў, што ты ў маіх марах. Гэта здараецца часу. Маё прадбачанне становіцца дзіўна, калі я сплю. Яно можа трапляць нават у іншых чарадзеяў, калі яны таксама спяць. Мне трэба трошечкі тлумачэнне наконт таго, што як яно едзе з глузду. Ну, яно пачынае праводзіць баявыя трэніроўкі. Бойка гэта, калі я выкарыстоўваю яго больш за ўсё, так што гэта адзінае, што яно ведае. То бок мы зараз збіраемся змагацца ў абсалютна бессэнсоўнай бойцы? Так, убач. Я магу забіць цябе, калі ты жадаеш. Гэта хутчэй за ўсё абудзіць цябе. Гэта быццам бы гэта ты зганьбіўся. Дзякуй, вялікі Джокамас. Не, я ў парадку. Мне можа спатрэбіцца практыка, калі шчыра, мяне не тое, каб часта страляюць, і калі я звычайна займаюся сваёй, ну, справай прыватнага дэтэктыва. Так, яны даволі падмацоўваюць сваю упэўненасць. Давай, прорываемся. Абсолютно бессэнсоўная бойка, нагадваю. Вось у нас трафік Варлок. Ёсць што гэта? Каністра з паветрам. Адштурхоўваю ўсе цэлі, якія знаходзяцца навокал. Давайте вось такую штуку зробім. Чейнболт. А ёсць там для Джен. Выкінуць 3 ворагаў за один ход. Давайте тады так. Я не магу? Халера. Тады перасунемся вось сюды. Стрэльнем.
Ой, что это? Не-не-не, это не то, что я ожидал. Вот так. Стрельнем. И... Ты можешь стрельнути так само. Блин, треба було собрать данные. Ждешь еще? Один зробить. Давай, поехали. Эй, почекайте-ка. Ну, сенсі, я ж викинув трохи ворогов. Ах, это не залечило за выкидывание. Блин, холера, я не зробив квеста, коли решил, что я его зараз зроблю. О, это на выбор. А, Мары это литерально тренировки, не обовязковые. Мары Рашвотера і ёсць яшчэ выпрабаванне на Рашвотере. Так, сны гэта дадатковы по тыпу літаральна своеасабісты квест. Упэўненасць тут, на жаль, няма. Не магу гэта абраць нічога з гэтага. Давайте можа Мару якую зробім. Можна вярнуцца. Так, мне сюжэт цікавы, але, блин, можа яны не хуткія. Арыгана, падкажы, яны хуткія альбо не? Бо у нас не той, каб шмат часу, у нас паўгадзінкі і я бы хацеў, можа, прайсці наступную місію, набор наступных місій. Вось, але калі яны літаральна на пару хвілін, то чаму б не? Размовы, місіі. А, ну вось, я могу абіраць місіі. Як звычайная місія. Ну тады трошки задоўга будзе. Добра. Давайте наперад тады. Далей гісторыю. Зноў рэальны сусвет. Бэнкс дакладна блізка. С тобой ўсё парадку? Ты потеешь. На Tactical Bridge Wizards отправляется D500. Дякую, велике. Просто давно не практиковался. На что мы, з чым мы зараз сустрэнемся? Аўтаматычныя турэлі. Яны моцныя, але калі ты можаш падабрацца блізка, ты можаш просто іх адключыць. Выглядае як непрадагледжанасць сістэмы бяспекі. Не задакументаваная магчымасць. Просто атрымі кнопку статуса і націсні на рэсет 3 разы. Боже, благослови военный инженеринг. Турэлі, гэта вось яны, бачу. На Tactical Bridge Wizards адправляецца яшчэ 900. Дякую, вялікі. Так. Вокны гэтыя тут ёсць. Нейкая яны дзіўна падсвечаны, быццам бы яны нешта робяць. Угу. Тут электрычнасцю можна херакнуць іх. Дапамогу спыніць 2 разы. Скончыць раней за трэці ход. Давайте вось што. Ёсць трошкі ідэя, загледзячы на гэта. Я магу падбегчы сюды, схавацца тут. І стрэльнуць маланкай 3 разы. Вось сюды, сюды і вось у гэтага хлопца. Такім чынам я і падбяруся бліжэй, і потым змагу нешта яшчэ дадатковае зрабіць. Раз, 2. І... ён не памрэ ад гэтага. Давайте тады 1 раз. Стрэльні ў яго. Вылецеў. Укрыліся. Давайте прадбачанне паглядзім. Які бонус? Бонус у нас не дазволіць прыйсці дапамогі 2 разы. Я не ўпэўнены, што гэта значыць. То бок мне трэба закрыць дзверы альбо застрэліць тых, хто прыйдзе на дапамогу. Ну, па тыпу імгненных, і гэта будзе падыдзе.
І другое скончить до третього хода. Давайте ось так, я зміню трошки своє діяння. О, не то. Я використаю ось так. І він вилетів. І... А, я не можу так зробити, так? Прийдеться ховатися в будь-якому випадку. Ну так, коли я просто сховаюся, то... Ну, треба ховатися від їх. Конець ходу. Можна одразу таймбуст на Джейн кидануть. А, я можу його кинути, і він буде завсюди висіти? На один ход. Ну, на бегучий ход, то бок. Гэта не зусім падыдзе тады. Статычны. Блин, я не даляціць тады, куды мне патрэбна. Я магу падбегчы кудысьці яшчэ бліжэй. Вось так, напрыклад. Так. Ага, гэта яго заб'е. Добра. Укрыліся. І турель, блин, турель я ніяк не вырублю, так? Я могу добраться вось так и выключить ее? Не могу. Холера. Обжолтая так. Тут хутчэй, глядзі, тут прыбягаюць зараз падмацаванне іх. Я б жадаў яго спыніць, толькі ў мяне не хопіць ніякага руха туды. Турель можна рухаць? Турель же нельга. Ось, она просто на месте застаецца. Гранатай таксама нельга. Зана на прадбачанне таксама не спрацую, бо яго тады турель будзе страляць. Вось у чым праблема. То бок, я бы прадбачаннем больш актыўна зараз скарыстаўся, толькі няма такой магчымасці, на жаль. А, не, так я падстаўляюся. Перасоўванне. Стрэльнулі. Схаваліся. Зан таксама, ну так, ён будзе ў небяспецы, куды б ён не пабег. Там хаваемся. Конец хода. Маланками. Блин, мне ўжо хочется перапачаць. Мне не падабаецца, што я столькі часу... Так, пропусцілі гэта. Прорываемся. Пачакайце, там ёсць яшчэ нейкі ўваход, альбо я зараз... Не, падаецца, гэта адзіны. Я ж не магу яго перасунуць кудысьці, не? Я не магу, гэта адзін уваход. Пробіваемся. Я думаю... Ну давайте стралять. Просто больше стрелять. Вось і ўсё. Пачынаем вось так. Яна можа просто сваёй маланкай вось так зрабіць і вось так. Вось гэтая маланка, яна перасоўваецца ў бок. Цудоўна. А чамусьці тым не працавала? Толькі маланкай такое будзе працаваць. Дзіўна. Ну добра. Гармату гэтую... Не. Ой, стой, ты куды? Не кідай. Укрыліся. Укрыліся. Конец хода. Так, той хлопча у нас зараз атрымае стрэл. І на гэтым ён і скончыцца. Ты перабяжы сюды і стрэльні яшчэ. Мінус турель. Ты не можаш... Ой, блин, назад. Ты, калі ласка, яшчэ таймбуст. І яна будзе ў сцяну тады. Яна не зможа яе перасунуць туды, куды я жадаю. Так. Толькі тут застанецца. Не, давайте тады не будзем выкарыстоўваць гэтага дадатковага ходу пакуль. Просто схаваемся. І ты таксама. Конец хода.
Можна штурхати, але треба пробити броню, я так розумію. Інакше вона нікуди не пересунеться увогуле. Это ось була моя помилка. Так, ти можеш виключити турель? Можу виключити турель. Ти, коли ласка, стрельні ось та. Ага. Джен, ты все еще можешь стрелять? Можешь стрелять. Есть. Я тогда думаю, можно, в принципе, собрать вот этот предмет и просто за Джен стрелять. Это будет просто... А, не, королиться не буду. Добре, забиваем это. За 3 ходи. Треба зачинить двери. Ну, на жаль, я не поспею тут. Ну так, я не поспею. Ну, давайте, нехай конец хода. Оп. І 2А. Почекайте-ка, гэта я скончыў на 1 ход пазней, чым патрэбна было для дадатковага квесту, але зрабілі іншы квест. Ну, і ладно. Можна яшчэ аптымізаваць, але ж не будем. Я бачу тэрмінал тэрмінал для гэтых турелей. Калі нам атрымаецца дабрацца да яго, можам зрабіць больш, чым проста яго вырубіць. Мы можам разабрацца з сістэмай, цэлевой сістэмай. Так. Калі ты дабярэшся да яе, паспрабуй Эл Кеннеді альбо Філідор. 7-7 клічнік, гэта паролі. Ты думаеш, ліфт запраграмавала кожную турель? Не, але яна заўсёды патрабавала мець узровень адміна да сістэм бяспекі. Самого мідзіла ў 81-м. Я б спытала, але ў нас няма на гэту часу. А чаму ты ведаеш паролі ліфт? Я яе вельмі паважаў, але было вядома, што яна заб'е... Але было даволі вядома, што яна можа забіць мяне у пэўны дзень. Мне падалося гэта карысным. І як ты даведаўся пра яе паролі? Даволі нескладана шпіёніць, незаўважна, калі ў цябе ёсць... Калі табе проста патрэбна прадбачыць гэта. Вау. Гэта клапоцячая інфармацыя. Добра, давай хакнем турель. Будзе даволі складана да яе дабрацца. Толькі за мног гадоў пытанне проста на ўсю гульню. Дай-ка мне кое-чаго паспрабаваць. У мяне ёсць стары хітрык, які я не спрабаваў ужо даволі даўно. Вось яна. І вось там сістэма контроля. Што? False Prophet. Апісанне. Дасылае фальшыўку самога сябе, якая знікае ў канцы фазы прадбачання. Ворагі вераць, што яна рэальная, але не абавязаны атакаваць яе, калі яны бачаць лепей опцыю лепей. А бонусы адразу глядзі, у сэнсе, якія бонусы? Вось гэта. Скончыць без... Ніхто не павінен памерці, ну, на поўным здароўі скончыць. Скончыць да канца другога хода. Ну, у мяне ўсё даволі проста. Мне патрэбна дабегчы да... неправільнага прарока, свайго адправіць. Вось яго. Вось сюды. Так, статычны стрэл. Не, давайте вось так. Гранату. І мы можам яго... Давайте так. Статычны стрэл. Сюды. Гэта яго ў кут запіхне. Неўдала.
Тады вось так падбяжым. Граната. І вось зараз, можа быць, статычна мы можам у акно яго. І так і страляем. Цудоўна. Ён яшчэ можа страляць, але можа сабраць і рэчы таксама. Прадбачанне за яго не паставіць, на жаль, удала. Я бы жадаў прадбачанне вось на гэтае месца паставіць. Пастраляць. Ну, давайте пастраляем у турэль. Чаму б не? Прадбачанне. Забіла турэль. Зараз яшчэ чалавек забяжыць сюды. Так. Акнули турэль. Тады яна нам бяспечна будзе. І, калі ласка, закрыць дзверы. І статычным стрэлам раз. І звычайным стрэлам два. Усё? Зарабілі? Зарабілі квесты. Зан, ты трошки бледная. С тобой все в порядку? Ой, я дрэнна себе адчуваю, калі шчыра. Turning out suicidal... дасыланне суіцыдальных клонаў самога сябе ніколі не адчуваецца добра. Але ў гэты раз па-іншаму. Нешта укусіла цябе? Можа, нейкія... след нейкі на тваей шыі? Ці выглядае ён так же сама, як і адзін на тваёй руцэ? Ці трэба нам спыніцца зараз? Не варыянт. Наша машина ўжо з'ехала. Ну, Бэнкс лекар. Вызваліць яе... Вызваленне яе адсюль будзе каштаваць ёй царковыя праверкі. Ну, по тыпу лекарскай праверкі. Дакладна. Жадаеш адпачыць, я магу самастойна разабрацца тут. Не, я ў парадку. Дзякуй вялікі. О, добра. Таму што я блефавала. Тут там магчыма, можа быць цэлы ябаны танк. Ну, уяві сабе яго ў форме чалавека. Але ты не вельмі моцна памылілася. Вось гэты хлопча. Хэві ганнер. Уваход толькі адзін зноў жа. Давайте-ка... Ну, нам няма куды нас рэдэплоіць, таму страляем, дзе страляецца. Заходзім. Так, гэты хлопча. Калі я стрэльну вось так... Неблага выбухнула. Так. Альбо можна вось так яго перасунуць нават. Собрать данные. Ты можешь стрельнуть им. Яго не адштурхне дастаткова. А чаму, Джен? Ну добра, давайте подойдем сюда. Вось так и вось так. Не атрымалася. Назад. Таймбуст добра. Просто ён мне зараз не вельмі карысны. Блин, я отсюда стрелять не будем. Ці магу я нешта придумаць? Давайте адмотаем назад на пачатак кода. Мне спадабалася, як я атакаваў яго спачатку, то бок вось гэтую адштурхнуў, яна выбухнула і зняла яму здароўе, але гэта ўсё роўна не тое, каб шмат. Так жа? Не, нормальная колькасць здароўя, так. Там таймбуст на сябе карыстаць нельга. Можна двумя стрэламі яго просто дабіць. Літаральна просто забрутфорсіць хлопца.
давайте тады. А, блін, я не ў тым парадку зрабіў. Назад. Страляем зноў. Выкарыстоўваем тайм-буст. Другая за ім, на жаль, ён далёка стаіць. Мне трэба яго перасунуць туды, ў той бок. Але ёсць ідэя зараз з'явілася. Вось так. Выкарыстоўваем нашу... яна яго не перасуне. Граната недастаткова, таму што броня. Вось так мы яго стрэлім. І я не магу яго ўжо стрэльнуць яшчэ раз. На жаль. Звычайны стрэл. Прасцей просто двумя дзеяннямі. Вось, раз. І яшчэ раз. Забралі рэчы. Ну, гэта быў самы просты варыянт, калі шчыра. Прадбачанне сваё можу выкарыстаць. Ён не падбяжыць, ён падбяжыць. Я не магу прадбачыць. Ніхто нічога не плануе рабіць на гэтым ходзе. Маланка у адну цэль... Маланка я паспрабаваў стрэліць у яго і выбухнуць яшчэ потым каністрай. Але каністра літаральна... яно адбылося не ў тым парадку, што яго аж штурхне, а потым выбухне каністра. Не-не-не. Яно па тыпу імгненна адбылося, і таму каністра ўляцела і выбухнула, нават не перашкодзіўшы яму. Шкада. Так, гэта перасунуўся. Добра. Ну, мы можам стрэліць у яго, тут без розніцы, ён усё роўна памрэ. І я магу стаць вось у гэтым месцы і прадбачаннем сваім атакаваць. Таму што тут будзе зараз заходзіць чалавек. Джен можа... У прынцыпе, не абавязкова гэтыя дзверы выбіваць, і яна можа проста падысці сюды. Так, зноў жа, скончыць за 3 хады. Ага, ну добра. Давайте тады на усялякі выпадак зана адматаем яшчэ і падыдзем... ну гэта амаль максімальная дыстанцыя, вось так яго перасунем яшчэ бліжэй. Бо яму можа не хапіць потым крокаў, каб дабрацца да дзвяры. Падышоў. І... Ну, на гэтым ход канец, мне падаецца, нічога не прапусціў. Зараз выйшаў чалавек, адразу памёр. Зан зачыняе дзверы. І, калі ласка, апні турэль. І... Ну, в прынцыпе, гэта... Дадатковае гэта будзе заданне. Ну, давайте прадбачанне. Канец хода. Зарабілі. У сэнсе? Быў дадатковы яшчэ квест, які прадзяўбаў. Малачыныя. Я настойна запіліў дзверы. Но яно падобна. Там было яшчэ дадатковы квест у Зана. Гэта стрэліць балтом да таго, як фаза прадбачання будзе. То бок, літаральна падрыхтавацца і перасунуць чалавека на гэтую пазіцыю, то бок адштурхнуць яго. Такое магчыма было. Слухайце, гэта было бы спрасціла ўзровень. Я бы стаў вось тут Занам перад ім, і можа мы вырубілі бы яго хутчэй за меншую колькасць хадоў. Ну, дзеянняў, як мінімум. Калі ты пачаў дрэнна сябе адчуваць, цячолася гэта як рой чырвоных локусаў, не памятаю, гэта па тыпу нейкая... Не памятаю ўжо, ўсё, перакладам не маё. Быццам бы у цябе засяліўся рой насякомых. Я бы сказаў осы, але так. Я думаю, што нас абодвух атруцілі. Але гэта яшчэ не паўплывала на мяне моцна. Хто кідаў дайсікі на To The Moon, сёння малаток будзе яе стрыміць. О, цудоўна. Пачакай, To The Moon, і ты маеш на ўвазе Deliver Us The Moon. Усе яе. Джен, выбанч. Я амаль не магу ісці. Магчыма, мне карантын. Не-не-не, з табой усё будзе парадку. Просто прысядь і адпачні. Турма Бэнкс літаральна там. Мне проста трэба зачысціць пакой, выпусціць яе, і яна... Выпусці яе, яна выправіць цябе ў момант. Усё проста. Добра. А калі іх атруцілі?
Так, Зан атручаны, і яго рухі запаволеныя. Ён будзе страчваць па аднаму здароўя ў канцы свайго кожнага хода. Добра, я бачу вось дзе яна знаходзіцца. To the Moon. Пачакайце, на To the Moon мне ж не закидывалі. To the Moon ачмурэнная гульня, калі не гулялі. Яна не зусім, яна-то гульня, але яна даволі лінейная. Яна дзеля гісторыя, але яна таксама даволі такая, скажем так, чутлівая. Яна хутчэй для праходжання ў адзінку. Вось, вельмі рэкамендую. Файная гульня, у яе ёсць яшчэ некалькі тых самых, ёсць працяг. Я толькі так да яго і не дабраўся. Так, так, дакладна, у мяне няма To the Moon. Добра. Выбухная каністра. Што я магу зрабіць? Я магу... цікава, я магу яго штурхнуць? Зараз просто праверу сваю тэорыю. Яго свой жа і застрэліў. Цудоўна, мне падабаецца. Так, Джокамас. Даволі нормально так прасунули, мне падаецца. Дай-ка мне паглядзець. Да, так, ёсць, до 10 тысяч. Так, тут будзе адзін турэль будзе у нас трапляць. З турэлью, ці можам мы нешта зрабіць, каб турэль... Так, ён далёка не прабяжыць, таму нам трэба яго прапланаваць неяк яго дзеянне. Няхай ён... прадбачаннем ён ні халеры не пастраляе. Давайте пастаўлю... Вось гэтага просто нашага хлопчыка. Ён так будзе так сабе працаваць. Я магу яго паставіць вось сюды, магчыма. Падрыхтуемся для стрэла, бо гэта можа падысці. За яе просто прабяжым вось у гэтае месца. І я паспрабую... у яе, яна ўжо сваю стрэлу выкарыстала. Давайте тады зберем даныя просто. І ўсё. Прадбачана. Застрэліць так. І ўсё. У прынцыпе, мы захавалі. Паглядзім, што будзе на ходзе. Той просто там застаўся. І застрэлілі гэтага прабягаючага. Цудоўна. У ідэале зараз стрэльнуць. І калі ласка Джен. Ці магу я неяк маланкай цудоўна пахадзіць так, каб вас усіх там забіць? Не магу. Добра. Магу ли я маланкай стрэльнуць вось так і вось так? Ну, ад аднаго пазбавіліся, праблему не вырашыла. Забіраем вось гэта. Яна яшчэ не дабяжыць туды далей. Прадбачанне, у нас няма маны, каб прадбачаннем карыстацца. І тут усё роўна знаходзіцца... Блин. Ён нікуды высысці не можа. Вось халера. Не. Я магу стрэльнуць вось у гэтага хлопца? Не, таксама не дапаможа. Усё дрэнна. Тут зараз граната выбухне. І за нам мінус. Ну, па тыпу, куды бы ён не пайшоў, ён усё роўна памрэ. Давай цяпер пачнем. Там просто далей яшчэ больш праблем у меня будзе, калі тут адзін персонаж застанецца. Так, развіваемся. Я тады... Гэтага хлопца у любым выпадку лепей было бы піхнуць вось сюды. Просто звычайную стрэлу. Ты, калі ласка, стань вось так і падрыхтуй стрэл. Вось такім чынам. Не, пачакайце-ка. Перад гэтым ўсё ж таки паставім сабе цэль.
вось гэтага прывіднага, каб не стралялі, альбо просто схавацца. Ну, схавацца было бы... Ну так, я там не прастрэлю. Блин, у меня нешта ёсць жаданне. А, там вораг будзе, не-не-не, давайте вось так. Падрыхтаваліся. Ты, калі ласка, забяры. Гранатай я магу... Ці магу я нешта зрабіць з гранатай? Карыснага такога. Я магу кінуць сюды і адразу пазбавіцца ад аднаго ворага, але ж гэта не вельмі важна, ён там проста стаіць. Насамрэч, ён можа быць для нас карысным, мы ім яшчэ можам скарыстацца. Давайте прадбачанне. Глядзім. Канец хода. Вось гэты... О, зараз ён сюды падбег. Вы глядзіце, зусім па-іншаму разыгралася. Так. Маланка. Хутчэй за ўсё будзе ідэальным варыянтам. Вось так. Маланка не прабівае скрозь гэта. Давайте тады вось так. Маланка вось так. Ты, хлопча, улятаеш. Гэта павінны так самазабіцца. Давайте у турель тады. Не, у турелі сэнсу няма. Так, ось так. Ось так. І у турель. Ага, яна не выбухне так. Ага, зразумеў, трэба стрэліць у яе. Вось так яна будзе? А як яе запусціць, каб яна выбухнула? Я так не разумею трошки. Атрымліваецца, яна... Што для яе патрэбна? Калі пашкодзіць? Ну, я ж пашкоджанне наношу гэтым. Каму яна не выбухае? Просто перасоўваецца чамусьці. Мне патрэбна абавязкова вось гэтае? Атакай? Дзіўна. Не, тады мне гэта не падыдзе. Мне патрэбна тады за яе проста можа стрэліць, альбо... Чым бы такім вас... Цябе гэта не заб'е. Не, такое сабе. Патычны болт, вось так, вось так. А так? А, аб сцяну я так яго заб'ю. Дзіўна. Ну, гэта спрацавала, таму я пакіну як ёсць. А, гэта было... Усё, зразумеў, я гэта яго забіла аб сцяну, я магу так болт не выкарыстоўваць. А, халера. Так, турель, вось так і вось так. Вось такой камбінацыяй будзем. Самае аптымальнае, што я змог прыдумаць. Забраць рэчы, схавацца. Турель не можа дацягнуцца да нашага сябра, а ён можа... Ён так будзе страляць, так? Усё роўно будзе страляць у нашу сяброўку. Тады кідаем... А дзе таймбуст у яго? А, у яго маны няма, ды халера ты ж. Ён патраціў сваю ману на прадказальніка. Зан памірае. Ну, Зан памірае ў любым выпадку, я не бачу, як прайсці гэта без яго смерці. Вырубіць усіх ворагаў. Схавацца. Давайте трошки назад. Вось тут. Ты яшчэ не можаш страляць. Давай-ка яго... А, вось давайте вось так. Оп, вось так яго заб'е. Цудоўна. Хаваліся. Усё, знайшоў. Я кінуў гранату вось там, дзе ён зараз ляжыць. Яго пнула ў каністру і ад каністры адштурхнула назад у сцяну. Вось так. Хаваемся, прадбачым. Граната выбухнула, але Зан выжыў. У нас одно невыкарыстанае дзеянне, але няма на што яго выкарыстоўваць так-то глобальна. Ты, калі ласка, возьми і змяні працу турэлі. Зан,
ты не тое, каб шмат можаш зрабіць. Прадказанне будзе працаваць, але тут чалавек перашкодзіць. І магу я... Так, я не магу прадбачанне так паставіць. Зан памрэ зараз у гэты ход нават. Ну давайте тады, раз такая справа, я вырубаю гэтага хлопца. Ну Зан у любым... Ён рэальна зараз памрэ. Так, так не спрацуем. І калі ласка, можаш, калі ласка, стрэльнуць вось сюды. А, ты не можаш перасунуцца. Так, гэта падыдзе мне. Вось, мы перасунулі хлопца вось у гэтае месца. І тут мы ўжо можам выкарыстаць прадбачанне. Дзверы зачыніць я не магу. Прадбачанне. Добра, канец хода. А, блин, Зан памёр на папярэднім ходзе. Халера, ён прадбачанне сваё не паспеў выкарыстаць. Так, перастартуем зноў. Вось жа ж. Я вось на гэта не разлічваў. Так. Ну тады давайте карыстацца наступным. Зачыняем дзверы раней, як мага раней. Так, ты, калі ласка, стрэльні. Таймбуст на яе. Бо яна можа стрэльнуць яшчэ... То яна можа стрэльнуць, не той, каб шмат нас, калі насамрэч. Мне падаецца, гэта таймбуст нічым мне не дапаможа. Самае карыснае было, гэта калі папярэдні раз хлопча выбег і адразу атрымаў сабе стрэл у твар. Гэта было самае карыснае маё з таго, што было. Так. Прадбачанне. І цябе мы забіраем. І туды пакінем. Прадбачанне. Чакаем. Вось гэтая вельмі моцная шхалера атрымліваецца. Так, ты у нас... Ці можаш... Блин, ей літаральна трошки перашкаджае, яна не можа прабегчы. Давай-ка вось у дзверы яго штурхне гэта. Граната вось так. Давайте зараз спроба. Перасунули вось так. Блин. Не. Не падыдзем. Гейл. Зан, выбач. Некі не гейл. Вось так. Ёсць. Яна ўсё яшчэ не можа дабегчы да дзвяры. Я думаў, яна зможа падбегчы і вырубіць дзверы. І дабегчы, да, каб пераключыць, яна таксама не паспее. І тут яшчэ гэта хлопча будзе перашкаджаць. Так, адматваем на пачатак гэтага хода. Што я магу, што я магу? Ты вось так не атрымаецца. Ну, за яго, мне падаецца, хутчэй за ўсё мы будзем перасоўвацца. Так, па яму буду страляць, так? Гэты памёр. Прадбачанне я тут не выкарыстаю, калі я не выкарыстаю раней маланку. Таму што я магу зрабіць вось так. Джен тады перасоўваецца вось сюды і хаваецца. І гэта ў нас у небяспецы. Халера. Папярэдні раз неяк лепей атрымалася, калі шчыра.
Давайте маланочкой. Вось так. Вось так з турэлью і вось так. Ты у нас не можаш дапамагчы, але не, ось атрымалася. Ён забівае тады вось гэтага хлопца. Ты у нас можаш... Ні халеры не можаш. Ты можаш максимум перасунуцца вось у гэтае месца і схавацца. І Зан у нас тады будзе ісці вось сюды і хавацца таксама. Усё, пропускаем ход. А, гэты хлопчык сам па сабе загінуў. Можна было бы... Калі гэта прадбачанне такое, то давайте, можа быць, Зан можа перасунуцца вось у гэтае месца і падрыхтаваць свой стрэл, бо хлопчык-то загіне раней, чым што-небудзь зробіць. Вось так. І мы будзем чакаць наступнага ворага літаральна тут. А гэта змяняе яшчэ адну рэч. Вось, яна перад тым, як перасунуцца, яна можаш перасунуцца вось сюды, таму што ўжо неабходнасці чакаць там, мы гэтага хлопца не баімся. У прадбачанні ён памрэ раней. Так. Турэль не зможа страляць, бо я яе перасунуў у бок, яна зараз не бачыць, можна за сцяной схавацца. Вось так, мы размясцім іх. І гэта лепей атрымаецца. Такім чынам, хлопчык выбухне, ну вось гэта каністра выбухне ад граната, якую нас кінулі, і памрэ аб вугал вось гэты. Мы сустрэнем першага, хто там застаўся стрэлам прадбачання. І у нас все добра. Бух, ён выбухнуў. Канец хода. Выбег і адразу памёр. Цудоўна. Тут я заблакую гэтую дзвер. Альбо... Тут на выбор. Альбо заблокаваць дзвер. Ну, прыйдзецца вось так. Гэтыя дзверы уже скончылі са сваёй падтрымкай. Прадбачым. Зан памёр. Пробягаем так. Чакаем. Там усе квесты хутчэй ўсё прадзёбанае, але халера з імі. Усё, мы зараз скончылі. Мы на адзін ход даўжэй гэта рабілі. Усё? Гэта ж канец. Так, гэта канец. На жаль, квесты мінус. Але і так даволі складаны ўзровень быў. Клянска, я ведаю, што ты ненавідзіш мяне, але... Я ведаю, што ты не выратуеш мяне. Але, калі ласка, не дай Зану памерці. Ён ніколі табе не перашкаджаў, ён проста спрабуе спыніць нешта жудаснае. Калі ласка, не... Тут яна страляе. Я уже ведаю пра Барнока у гэтую ж ноч. Я ведаю трошки там персонажа гэтага ўжо прадстаўлялі ў трэйлеры, і я ведаю, у чым яе прыкалдаць. Я раней была хірургам у Rushwater General. Я была добрай, пакуль не пачала, ну, это, трэмор не пачаўся. Я ведала сімптомы. Я ведала сімптомы синдром Стрыбека. Пашыраючыся не мае лячэння тэрмінал по тыпу пасмертная. Але не мага страціць тую працу. А я не ждала просто чакаць смерці. Таму я схавала гэта. Я працавала некаторы час. Я была... ну, як гэта... Я была неблагая настолькі, каб кампенсаваць гэта. Калі хлопчык прыйшоў, дзіцё прыйшло, я сапраўды лічыла, што я найлепшы, да каго яго могуць адправіць. Я не мела рацыі. Я ведала, што гэта быў дрэнны парэз да таго, як я пабачыла кроў, і я ведала, што яе немагчыма спыніць. У майго... Ну, карцей, унутры ўсё абвалілася. Усё скончылася ў секунды. Мой мозг быў у вогнішчы. Кожны атам унутры мяне крычаў,
што я павінна undo button on my life. Я так разумею, што скончыць са сваім жыццём. Rip, snap, ну, што? І ўсё. Парез? Ну, не просто парез. Уся стернатомія. Вы бачыце, я не ведаю, што гэта такое. Яна таксама не разумее. Это значит, што яго гэта самае чэст забыў. Яго грудь не была больш адчынена. Мае зажимы былі вырваны. Ён не былі, ну, по тыпу, на месцы. Ён сеў. Я ніколі не чула цэлы пакой гэтых самых дапаможнікаў, каб цэлы пакой дапаможнікаў крычаў. Не, анду я разумею. Undone. Я таксама гэта пераклаў. І яно па тыпу было адменена. Усё, што было, яно вярнулася як было. Лепшае, што мы маглі сказаць, яго цела было вярнулася на момант 10 на гадзіну назад. Анестетыкі не былі ў яго целе, але падрыхтовачны наркотык быў. Выглядае так, быццам бы я магу перамотваць назад людзей. Быў яшчэ адзін месяц перад... Падрывіўся яшчэ месяц, каб я зразумела, што яны павінны быць мёртвымі. То бок, калі яны проста страцілі прытомнасць, мне патрэбна было іх у першую чаргу застрэліць, ну, вы разумееце. Калі б ждала, каб ты памёр, магчыма, проста адправіць твоё цела назад было бы недастаткова. Яна вельмі захацела, каб усё адмянілася, і так і адбылося. Так, па тыпу таго. А таксін ужо мог быць унутры. Наступны раз я жадаю звычайнага лекара. Я думала, што яна звычайны лекар. У яе на поясе чэрап. Чырвоны сцяг, так. Але ж не надпіс некрамант. Я не некрамант. Ты толькі што падняла нас абодвух, ну, ажывіла нас абодвух. Гэта было сёння. Некраманты падымаюць зомбі. Ты адчуваеш сабе зомбі? Я сябе даволі дрэнна адчуваю, так. Таму я рэкамендую табе брэндзі. 3? Мне падабаецца, як камера ўсё аддаляецца і аддаляецца. Калі ты вярнулася? Яна была хірургам. Цудоўная гісторыя, але паспрабуйце больш кароткую версію для вашага наступнага набору зомбі. Місія выканана. Пранікніце на базу рэактара. Выратуйце Дэса Бэнкс. Зрабіце так, каб уся каманда была смяротна атручана і была застрэлена ў галаву. Не па плану, але так выканана. Цудоўна. У нас, мне падаецца, яшчэ ёсць трошкі для гэтага самага. Мы можам знешні выгляд змяніць. Перкі яшчэ з'явіліся. Давайте перкі абярем хутенька. Таймбуст. Ага, можна паскорыць не аднаго, а некалькі. Кінуць цэлую бомбу. Мне падабаецца. Гучыць як магчымасць паляпшэння такога неблагога. Але яшчэ ёсць варыянт палепшыць сваю вось гэту копію. Вось гэты прарок страляе звычайнай базавай атакай у бліжэйшую цэль перад тым, як знікнуць. Гэта цудоўна. Калі ён памірае да таго, як ён знікае, ману вяртаюць назад. Гэта нават яшчэ лепей. Карысная фікцыя. Можа ўзаемадзейнічаць з чым заўгодна да таго, як знікнуць. Вось гэта ідэальна, таму што можна ў небяспечным месцы зачыніць дзверы. Таймбуст? Не, вось гэта. Літаральна можна шмат што рабіць за гэтым. Я абяру зараз
Карысная фікцыя. Не, давайте ману. Пакуль ману. Наступная будзе абавязкова карысная фікцыя. І за Джен... так. Один раз за год мы сможем перасунуцца яшчэ раз. Вось гэта карысная. Я абавязкова возьму. Атрымліваецца, мы можем узять стрэльнуць, перасунуцца, стрэльнуць і яшчэ раз перасунуцца. Для некаторых місій будзе абавязкова карысна. Потым можна таймбуст на 2-3 кідануць. Вельмі карысна. Я згодны, але не ў тактычным плане. Ну, бо тыпу, яно карысна, яно спатрэбіцца, яно будзе вельмі моцным. Толькі трэба размясціць, там жа бомба атрымліваецца. Мне патрэбна, каб у нейкай лакацыі адразу некалькі чалавек знаходзілася. Ось гэты дадатковы... не, у нас жа зараз будзе трэці, так? Не, давайте... Не, адмяняю. Адмена. Вось гэта не абавязковая. Карыстацца будзе вельмі полезна. Карысным можа быць тое, што... Не, я ў сумневах. Мне падабаецца тое, што можна адправіць у небяспечнае месца копію. Яна можа закрыць дзверы гэтыя, зачыніць іх поўнасцю, каб не падыходзіла яшчэ. І мне не абавязкова, каб гэта было бяспечнае месца. Ну, вось гэта самае галоўнае ў гэтым, тое, што я магу адпраўляць у небяспечнае яго месца. І не халера з ім, што ён памрэ. Вось, мне падабаецца яшчэ... Нас будзе 3 ў камандзе, я спадзяюся, што так. Але гэтая мана будзе вяртаць кожны раз. Давайте ману. Не, я верну, няхай будзе мана. Таму што ў яго інакш мана вельмі хуценька на гэтых прарокаў скончыцца. Так мы можам карыстацца гэтым некалькі разоў. На гэтым магу я зараз... Захавання няма, гэта мы і так паміж місіямі. На гэтым я буду скончваць, буду перадаваць вас далей, бо ўжо трошкі здрымаўся, і калі шмат перакладаю, ўжо пачынае галава балець. Так. У мяне адваліўся чат. Цудоўна, і Twitch увогуле. Так што патрэбіцца трошкі часу перад тым, як я змогу адправіць рэйд. Вельмі неудала ён так. Ажывае пакрыху Twitch, дайце мне момант. Нешта... Ну, ачуньвай, давай. Twitch. Вось, ачуняў. Так, хто у нас чым займаецца? Бачу, Шаграэль грае ў Сабнотіка. Найн Ревенс малюе, Ватафака БЛР гуляе ў Сквад, і Малаток гуляе ў To The Moon. Я перадам вас Малатку сёння. To The Moon я ўжо апісаў трошкі. Гэта больш размоўная гісторыя, і ў ёй галоўнае тое, што там гавораць. Вельмі сюжэтна арыентаваная штука. Блін, ну чат, ажывай. Twitch, ну што такое, Што заново ў кнізе глядзіць? Падглядае, як наладжваюць свой посах. Ён же так дрэнна запамінае ўсё. Паміж нейкімі глобальнымі гісторыямі для адпачынку сама то. Я думаю, што я буду гуляць у Bridge Wizards. Можа, я па-за стрымом папраходжу мары іх. Яны сюжэтна нічога дапаўняць не павінны, проста выпрабаванні буду рабіць. Вось. А на стрымы можа таксама трапіць можа на наступным тыдню, таму што хочацца трошкі яе патыркаць. Вось, нарэшце ў мяне ўсё жыло, я адпраўляю рэйд. Я жадаю вам добрага вечара. Мы пабачымся з вамі. Ён яшчэ толькі амаль у самым пачатку. Трэба яго паспытаць. Каб вы разумелі сюжэт, сюжэт пра 2 людзей, якія могуць трапляць ва ўспаміны іншых людзей. Гэта іх праца. І ўся гісторыя ідзе пра ўспаміны аднаго чалавека перад яго смерцю. Я спадзяюся, Малаток усё патлумачыць, калі мы далучымся. Улятаем да яго.